Добрый дзень усім! І гэты стрым, гэтае відэа будзе на тэму кітайскай імперыі Мін. Вось менавіта яе культура, яе гісторыя, яе палітыка, яе ўплыў і яе развіццё, таксама пра жыццё простых людзей. Мы сёння пагаворым пра гэтыя аспекты і таксама пра кітайскую цывілізацыю ў цэлым, бо гэта першае відэа на канале пра кітайскую цывілізацыю, і таму трэба яе як неяк растлумачыць, каб зразумець, чаму нейкія падзеі менавіта так і адбыліся. Таму, па-першае, каб зразумець менавіта дынастыю Мін, нам трэба зразумець, а што такое ўвогуле ў цэлым сам Кітай. Вось чым ён адрозніваецца ад іншых цывілізацый, акрамя сваёй мовы і так далей. Вось менавіта яго асаблівасць, яго унікальнасць, яго рыса, якую нельга знайсці нідзе. Вось. Для мяне гэта было тое, што Кітай на працягу тысячагоддзяў з бронзавага веку, вось, праз бронзавы век, праз антычнасць, праз тое, што мы ў Еўропе называем сярэднія векі, і так ужо да 20-го стагоддзя Кітай захоўваў сваю цывілізацыю ў выглядзе аднаго цэнтралізаванай дзяржавы. Не ў выглядзе шмат разрозненых княстваў, каралеўстваў, як гэта, напрыклад, было у арабскім свеце, у заходнееўрапейскім. Не. Нават ён быў цалкам адной імперыяй, цалкам адной дзяржавай. Вось, з дынастыі драўнейшай Шан, далей ідзе дынастыя Джоу, гэта 1000 год да нашай эры, 1250. То есть, калі ў нас, вось, каля Еўропы у нас там ёсць Асірыя, новаегіпецкае царства, всякія мікенцы, крыцянцы, вось тое, да чаго мы можам правесці еўрапейскую чарту спадчыннасці, але ж так, не вельмі, але ж вось кітайцы, яны праводзяць сапраўды Шан і Джоу, яны як бы карыстаюцца іерогліфамі, менавіта з якіх зараз цяперашнія іерогліфы кітайскія паходзяць. Вось, і гэты нават дзяржавы, калі разбураліся, калі ператвараліся, яны ніколі не гублялі свой выгляд і заўсёды перасабіраліся ў новую, адзіную дзяржаву паміж вось басейнамі рэк Янзы і Хуанхэ. Заўсёды, нават праз нейкія крызісы, праз перыяды раздробленасці, заўсёды Кітай неяк адаптаваўся, перасабіраўся і зноў збіраўся ў адзіную дзяржаву, якая была ў памерамі як цывілізацыі. Вось у нас у Еўропе быў такі прыклад дзяржавы, гэта Рымская імперыя. Імперыя, якая прасціралася ад Атлантычнага акіяну да Чырвонага мора. Вось імперыя, сапраўды гегемон рэгіёну, але ж Рымская імперыя, яна разбурылася з цягам часу. Нават яна існавала, што там з 8-го стагоддзя да нашай эры, праз нейкі выгляд ажно да 15-го стагоддзя нашай эры, але ж ўсё ж такі яна не перажыла час. Але ж Кітай, ён перажыў. І заўсёды Кітай, ён быў не проста імперыя, як імперыя Малі там у Афрыцы, або свяшчэнная Рымская імперыя ў Еўропе, або персідская імперыя хіменідаў. Не, ён быў менавіта той самай імперыяй, адзінай і непаўтарымай. Ён быў гегемонам у сваём рэгіёне. Менавіта усе ў ўсходняй Азіі арыентаваліся на Кітай. Японцы, карэйцы, паўднёва-ўсходняя Азія на тэрыторыі сучаснай Камбоджы, Лаоса, В'етнама, Інданезія тая ж, часткова Тыбет, усходні Туркестан, всякія качавыя плямёны поўначы, там дзе былі всякія манголы, тюркі. Вось яны ўсе глядзелі на Кітай і ўсё ж такі стараліся на яго штосьці спісаць. Вось, японцы зараз пішуць іерогліфамі, якія заснованы менавіта на кітайскай пісьмовасці. Карейцы раней таксама пісалі, але зараз не пішуць. Таксама дзяржаўны строй, адміністрацыя раней, ва ўсёй усходняй Азіі яна была пабудавана на кітайскай. І таксама ідэалогія ўся, амаль што ўся ва ўсходняй Азіі, яна таксама пад вялікім уплывам Кітая. Тое ж неаканфуцыянства, на якім пабудавана Карэя, часткова кіраванне прынцып адміністрацыі ў Японіі, які потым разбурыўся, але ўсё ж такі ён быў. Таксама вось гэты прынцып мерытакратыі, прынцып таго, што трэба даваць землю не тым, хто мае знатнасць, хто мае шляхетнасць, але менавіта тым, хто здольны. То гэты прынцып, які прапанаваў калісьці Канфуцый, які круціўся ў Кітаі, так, ён не выконваўся часамі, але ж усё ж такі ён быў, на яго глядзелі і пераймалі. Таму Кітай – гэта унікальная дзяржава. І ў ім развілася такая ідэя, як жонгуо, як сярэдзінная дзяржава.
Гэта тая дзяржава, якая заўсёды была цэнтрам свету. Менавіта сярэдзіна, ну, на першы погляд, магчыма, браць асацыяцыю, што сярэдзіна, як бы у нас ёсць два это слова сярэдзіна і цэнтр. Як бы сярэдзіна гэта мы, ну, звычайна не думаем як штосьці такое вельмі велічнае. Але ж тут маецца на ўвазе, што гэта цэнтральная дзяржава. Дзяржава цэнтр свету, ну, літаральна. Кітай пуп зямлі, так лічаць кітайцы. Таму што, ну, а што яны бачылі на працягу сваёй гісторыі? Вось ёсць вялікі Кітай, просто з шмат мільёнам насельніцтвам, з велічэзнай эканомікай, просто гегемон культурны, гандлёвы, навуковы ў рэгіёне. Усе ідуць у Кітай, каб штосьці навучыцца. Вакол іх варвары. Ну, там нейкія карлікі з вастравоў Ва прыйшлі, навучыліся і пабудавалі там сваю нейкую Японію. Карэйцы там, да яны ж увогуле учора былі плямёнамі, таксама прыйшлі, навучыліся. То есть Кітай, ён бачыў, што ён заўсёды быў адзіным, заўсёды быў магутным. Таму вось у кітайскім розуме Кітай на першым месцы. Кітай сапраўды ёсць цэнтр. Вось гэта менавіта важна трымаць у галаве. Ну так, сапраўды, калі нават гістарычна паглядзець, то Кітай не заўсёды быў цэнтрам. Нават тое ж самае рысаводства кітайцы, ну, протаханьцы нават, яны пазаімствавалі, займалі ад паўднёвых народаў, якія не былі з сіна-тыбецкай групы, то есть вялікай культурна-моўнай групы, у якой уваходзяць сучасныя кітайцы, ну, таксама паўднёвыя кітайцы, вось гэтыя кантонскія дыялекты, усякае такое, і тыбетцы. Вось яны калісьці вось прыйшлі ад басейна ракі Хонхэ і, ну, занялі ўсю тэрыторыю іх сучасных займанняў. І таму вось час, вось, да, 10 другога тысячагоддзя да нашай эры яны былі адстаючымі ў рэгіёне, але ж яны сканцэнтраваліся, сабраліся ў адзіную культурную і адначасова палітычную дзяржаву і яе захоўвалі, што проста унікальны выпадак. Ні Індыя, ні арабскі свет, ну, ні Еўропа на працягу шмат вякоў не змаглі утрымліваць такую адзіную і вялікую дзяржаву гегемон на працягу тысячагоддзяў, як гэта зрабіў Кітай. Але і варта разумець, а як усё ж такі кітайцы абасноўвалі кіраваннямі? Таму што вось, добра, у нас ёсць цэнтральная нейкая дзяржава, трэба, каб была ідэалогія. А трэба падумаць, а хто будзе кіраваць гэтай дзяржавай? Усё ж такі, хто галоўны і як мы яго накіроўваем і што дае яму легітымнасць? А вось, каб зразумець гэта, нам трэба пазнаёміцца з такім канцэптам, як мандат нябёсаў. Мабыць, вы яго чулі. Што гэта ўвогуле за канцэпт? Ён абазначае, што нябёсы — гэта штосьці самае вялікае, што ўвогуле можа быць. Кітайцы, яны палітэісты, ну, можна так казаць, паганцы, але ж, ну, у такім болей арганізаваным сэнсе. Таму што, сапраўды, у іх няма нейкай адзінай цэнтралізаванай рэлігіі. Ну, таму заўсёды Кітай гэта быў нейкай мяшанкай з розных культаў, вераванняў і так далей, вучэнняў філасофскіх, і там не было вось нашага еўрапейскага палітэізму або еўрапейскага манатэізму або там арабскага, то есть такога аўрамічнага ўплыву цэнтральнага там не было. І там свая атмасфера складалася. То есть заўсёды там паганцы, якія прыносілі там дары продкам, яны жылі побач там з канфуцыянцамі, і таксама яшчэ там сябравалі з даасістамі, і яшчэ там вось у мяне сусед буддіст, ён Васілько, ён вось як бы прыйшоў з Індыі, нам таксама штосьці распавядае. І вось заўсёды гэта варылася між сабою, і суадносна яно было сінкрэтычным. І таму, каб знайсці канцэпт, каб уплываў і згаджаўся з усімі гэтымі 4 галоўнымі накірункамі, то есть буддызм, даасізм, канфуцыянства, такія 3 сланы, 3 кіты кітайскай ідэалогіі, і таксама традыцыйны паганізм, трэба знайсці штосьці, што ўсе гэтыя ідэалогіі, усе гэтыя рэлігіі, вераванні, філасофіі знаходзіць цэнтральным і знаходзіць галоўным. І вось менавіта гэты канцэпт, гэта і ёсць нябёсы, то есть штосьці вось наверсе, што яна накіроўвае наш лёс, што кіруе нашым жыццём і што вырашае, каму жыць, каму не жыць, і ўвогуле пачатак усяго і уладар усяго. Вось гэта і ёсць нябёсы ў кітайскім разуменні. І вось менавіта гэтыя нябёсы, яны і дабраславілі кітайцаў, дабраславілі вось ханьцаў на стварэнне такой дзяржавы, менавіта па волі нябёсаў
кітайцы, яны самыя крутыя. Кітайцы — гэта цэнтральная дзяржава. Па волі нябёсу у іх менавіта ёсць расцвятае культура і ў росквіце навука, культура, гандаль, геаграфія, ўсё у кітайцаў цудоўна і ўсе ў іх займаць. Гэта менавіта па волі нябёсу. Значыцца, мы нябёсам бясконца дзякуем. І таксама нябёсы вырашаюць, хто будзе кіраваць гэтай цэнтральнай імперыі, бо яна такая пад папячыцельствам менавіта нябёсаў. Менавіта як нябёсы ёсць пачатак, а тут нейкая губернія нябёсаў. Райскае царства на зямлі, так бы мовіць. І таму нябёсы вырашаюць, хто будзе кіраваць гэтым райскім царствам на зямлі, гэтым цэнтральным царствам. Яны паказваюць гэта. Яны палагаюцца на людзей, ставіце, і мы ўжо паказваем, ці кіраўнік добры, ці ён нармальна валадары, ці ён не прыніжае людзей, ці ён не карумпаваны. І калі гэта здараецца, то нябёсы яны паказваюць сваю дабрыню, сваё благаваленне. Яны ўсё і яны гэта паказваюць у выглядзе нейкіх натуральных з'яваў, на якія людзі шмат паўплываць не могуць. Напрыклад, разлівы рэк, тыя ж Хуанхэ і Янзы. Гэта яны часам разліваюцца, здараюцца патопы для земляробаў, для аграрнага грамадства. Гэта не тое, што патопы для нас зараз, для урбанізаванага, таму што у вас усё жыццё сканцэнтравана вакол рэчкі. І калі гэтая рэчка забірае ваш дом, забірае вашыя палі, у вас нічога не застаецца, абсалютна нічога. Горш за патопу быць амаль што нічога не можа. Землятрус, штосьці можа застацца. Нейкая хвароба пройдзе, у мяне затое домік ёсць і паля з рысам. Але менавіта патоп забірае ўсё. І калі патопу няма, гэта значыць, што нябёсы яны гавараць, што ты, сапраўды імператар, ты маладзец. Калі чумы няма, калі урадлівасць добрая, калі ўраджай вялікія сабіраюць, калі ўсё стабільна, ўсё гарманічна, гармонія і стабільнасць — гэта адны з галоўных каштоўнасцяў кітайскай імперыі. Калі ўсё гэта выконваецца, калі ўсё здараецца, як мае быць. Як мае быць, па рытуалу, па прынцыпу, па фармальнасці. Калі гэта ўсё праходзіць, то гэта значыць, імператар легітымны, і нябёсы паказваюць, што ён добры чалавек. Але калі наадварот, калі імператарскі клан, імператарская сям'я, яна губляе сваю благавернасць, губляе сваю здольнасць для кіравання, калі яна скатваецца ў карупцыю, калі яна скатваецца ў нейкая распусту і так далей, калі яна ўжо не выконвае свой доўг як імператара, доўг імператара гэта не тое, каб кіраваць людзьмі, быць супераўтарытарным, але менавіта як быць бацькам у сям'і. Проста бацька, ён галава сям'і, ён галоўны, і ён ахоўвае сям'ю. І таксама гэты імператар, і ён удахаўляе бацьку ў сям'і. То есть Кітай — гэта адна вялікая сям'я, а імператар — яго бацька ад нябёсу. Таму але калі імператар губляе гэты статус і не адпавядае яму, калі ён проста скатваецца ў матэрыялізм і не выконвае свой доўг, тады нябёсы паказваюць сваё неблагаваленне. Тады сапраўды здараюцца тыя самыя разбуральныя патопы, тады прыходзіць чума, хваробы, прыходзяць нейкія качэўнікі з поўначы, грабяць, спальваюць дамы і так далей. І калі ўсё гэта адбываецца, то нешта вялікае, нешта ў макрапамеры, на што звычайна кітайцы выплываць не могуць, то гэта значыць, нябёсы гавараць, што так, нашым цэнтральнай дзяржаве, якая знаходзіцца пад нашым папечыцельствам, дрэнная ўлада. Калі ласка, кітайцы, мы вам паказваем, што яго трэба змяніць, змяняйце. Калі зменіцца, гэта супыніцца. І таму, калі здараецца гэтыя прыродныя з'явы разбуральныя, то кітайцы бяруцца за вілы, бяруцца за мячы, за тапоракі ўсякія і ідуць адчыняць партал у ад. І здараюцца ўсякія гэтыя жудасныя грамадзянскія войны з забітымі памерам у 80 мільёнаў і так далей. Як казаў адзін чалавек, час ад часу ў Кітаі адчыняецца партал у ад. І калі сапраўды гэты мандат нябёсаў, гэты цыкл, ён змяняецца, то ў Кітаі адчыняецца партал у ад і з'яўляюцца вялікія грамадзянскія войны, загінае шмат людзей. Але ж
Варта разумець, што гэты канцэпт ён абасноўвае, што змена ўлады гэта нармалёва. Гэта не хаос, гэта не хаос. Гэта не штосьці дрэннае, не штосьці негарманічнае, але гэта частка цыклу. Усё стабільна, усё добра. Проста трэба зрабіць нейкія змены. Таму вось гэта змена ўлады адпавядае каштоўнасцям стабільнасці і гармоніі. Вось менавіта калі ў нас там, у еўрапейцаў ёсць як бы ж каштоўнасці, прагрэс, там штосьці далей, вось у нас такое лінейнае ўспрыманне, вось мы пачалі ў адной кропкі, ішлі наперад і скончылі ў іншай кропкі, то ў кітайцаў, у гэтым разуменні іншыя. Яны, як бы, у такім ідэалагічным лічацца, што ўсё гэта цыкл і ўсё ёсць баланс. Што вы заўсёды, што гэта было, што гэта будзе, і заўсёды вось гэта інь-янь, і гэта ўсё адно змяняе. Таму яны таксама лічаць, што гармонія і мараль, і рытуал, то есть як мае быць па дабрадзейнасці, гэта больш варта, больш каштоўнае за эфектыўнасць. І менавіта дзякуючы гэтаму у нас ёсць як бы гэтая цэнтральная дзяржава пад папячыцельствам нябёсам, і нябёсаў накіроўвае імператара на ўладу і паказвае, калі імператар добры, то добрымі ураджаямі, але калі імператарская сям'я дрэнная, то яно гэта паказвае нядобрымі ураджаямі, патомпамі, суадносна грамадзянская вайна, так далей, але ўсё ж такі гэта адпавядае рытуалу. Гэта як мае быць. Заўсёды ўсё стабільна у сярэдзінным царстве. І яшчэ перад тым, як перайсці да непасрэдна кітайскай гісторыі, варта таксама пагаварыць аб кітайскай культуры, аб яе стаўпах і заснаваннях. У Кітаі ёсць 4 галоўных ідэалогіі: будызм з дхармічнымі прынцыпамі і менавіта чань-будызм, адгалінаванне будызму махаяны, менавіта пра тое, што мы ведаем як дзен-будызм, то есть будызм сазідання, будызм медытацыі, будызм вось менавіта касмалагічнага парадку. Вось будызм, на які якраз уплывала ўжо кітайскае асяроддзе. Таксама яшчэ адзін ступк — гэта канфуцыянства, ідэалогія спачатку, але потым у нейкім сваёй выглядзе рэлігія. Гэта культурны ступк, на якім ёсць менавіта і грунтуецца, якое якраз і дало нам такую штукі, такія рэчы, як павага, як прынцыпы, як мае быць, як прынцып рытуалу. Вось менавіта Канфуцый быў мараліст. У сэнсе, якім вы можете яго ўспрымаць. Так, для кагосьці ён можа такі быць занадта душным, але ж, варта яго разумець. Ён сапраўды чалавек мог прыйсці там да аднаго ўладара, які там весяліўся і казаў, што глядзі, у мяне 12 радоў танцораў, як бы Канфуцый, давай, я цябе фінансую, паглядзі, як крута. А Канфуцый мог казаць, што вось ты зараз нейкі князёк, ён жыў сапраўды пры часах, калі не было, калі быў такі спад кітайскай дынастыі, калі Кітай быў вось полон атаманаў усякіх і полон такіх каралёўств, а не адзінай дынастыі. Ён казаў, што а ведаеш, па твайму рангу ты не імператар, таму 12 радоў танцораў гэта ўвогуле хамства з твайго боку. Вось як бы чалавек, так сказаць, душніла, які сапсаваў усім як бы усе нейкія вечарынкі і так далей, але ўсё ж такі дзякуючы яму кітайцу менавіта ёсць разуменне, як мае быць. Якраз кніжачка, на якую магчыма ссылацца, калі будзеш гаварыць аб маралі. Бо ў гэтай кніжачцы напісана, што вось трэба, каб сын паважаў бацьку, як трэба паводзіць сябе належнаму чалавеку, як трэба весці дыскусіі, як трэба, дарэчы, кіраваць дзяржавай, бо як бы адміністрацыйны апарат ён якраз будзе часткова распрацаваны дзякуючы Канфуцыю. І вось як бы усе маральныя прынцыпы, яны прыкладна такія глыбокія маральныя прынцыпы, яны прыкладна дзякуючы Канфуцыю. Таксама даасізм. Даасізм — гэта ідэалогія такая, таксама кітайская. Яна адрозніваецца ад будызма, ад канфуцыянства. Гэта ўсё ж такі болей нават рэлігія, але у такім чаловым сэнсе, мабыць, бо яна гаворыць, што паглядзіце, калі ласка, вакол сябе. Вось што вы бачыце? Прырода. Вакол нас прырода, вакол нас нейкі парадак, і вакол нас ужо ўсё створана. Навошта штосьці страждзіць, штосьці менавіта прагнуць, калі ў цябе ўжо ўсё ёсць? Ты вось можаш трошкі папрацаваць сёння, і ты ўжо будзеш не халодным.
ты можаш трошкі папрацаваць, ты ўжо будзеш напітым. Навошта прагнуць вялікага? Усё тое, што табе сапраўды патрэбна, ты гэта адчуваеш, ты аб гэтым не думаеш. Шчасце, яно дасягаецца праз нядзеянне і хаос праз ініцыятыву. Вось як бы бачыш, рэчка, яна цячэ. Менавіта нябёсы дазваляюць і благаваляць рэчкай, каб яна цякла. Нябёсы вырашаюць, ці зараз разліцца, ці не разліцца. Яна разліваецца, так мае быць. Яна стабільная, так таксама мае быць. І не трэба супакоіцца, як бы супакойся. Глядзі на закат, кушай рысік і нічога не рабі. Вось ты бачыш, што давайте пабудуем канал, давайте вось і гэта, давайте за золотам у нас, давайте іх захопім. Але бачыш, што ўсе гэтыя ініцыятывы заўсёды як нейк бокам вылазяць. Пабудавалі канал, пакаленні прайшлі, і ўнукі перасталі даглядаць за каналам, звышаліся для яго, і бум, ўсё, разліваецца рака, дамы ўнукаў цалкам у вадзе, і ўвогуле смерць і няшчасце. А калі б яны не будавалі канал, яны проста малі на ўвагі, што рэчка можа разлівацца. І што калі гэта разлецца, гэта нармалёва. Не трэба прыроду спрабаваць скаваць, падпарадкаваць. Не, прырода і ты — гэта частка чагосьці вялікага, частка дао, частка шляха. Гэтае дао, гэта накіроўвае ўсё. Усё ад яго сыходзіць і ўсё да яго прыводзіць. Таму вось, прынцып увэй, прынцып нядзеяння. Супынісь, калі ласка. Ты зараз прагнеш золата, супакоішся за золата, твая душа неспакойная. Ты заўсёды, ты не можаш нармалёва спаць, есть заўсёды табе вось кар'еру трэба зрабіць, трэба да чагосьці імкнуцца, у мяне ж мала грошай, трэба шмат грошай, трэба больш грошай, мілорд. Навошта? Ты можаш паесці? У цябе есть дах над галавой? І то добра. А больш не трэба. Вось таму даасізм гэта так, пра чуловасць, пра нядзеянне і пра медытацыю вось якраз. Калі мы уяўляем там кітайскага манаха, які сядзіць там, п'е чаёк, сазерцае, то гэта даасізм. І яшчэ таксама чацвёртая частка. Гэта такая рэлігія местная, ну так мовіць, паганізм, то есть всякие гэтыя вераванні ад паўднёвых народаў, всякие гэтыя дракончыкі, новыя годы, всякие гэтыя прикольныя традыцыі, якія мы ведаем, гэта ўсё засталося нам ад паганізма кітайскага. Вось, ад гэтага паганізма менавіта і паходзіць гэтай спірытуальнасці, менавіта ад гэтага паганізма і бярэ, дарэчы, пачатак гэты канцэпт мандата неба, таму што ўсё мае душу, і да ўсяго трэба адносіцца з павагай. Вось гэтыя лентачкі на дрэвах, вось усе гэтыя рэчы, гэта ўсё ад паганізма. Таму таксама варта ўплываць на яго, таму што вось калі мы параўноўваем штосьці кітайскае, штосьці з класічным, то яно адрозніваецца вельмі. І гэта менавіта дзякуючы традыцыйнаму кітайскаму паганізму. І вось нашы 4 кітайскія кіты. Буддызм, сэрца Кітая, так бы мовіць, даасізм, душа Китая, конфуцианство, розум Китая і паганізм, шкілет Китая. Вось, будзем гэта трымаць у галаве, гэта потым нам спатрэбіцца, каб зразумець існасць Китая. Ну, я зараз даў такое краткае некае апределенне гэтым рэчам, падрабязней пра гэта будзе на наступным стрыме. Таму мы прыходзім да такой сітуацыі, што ў нас ёсць Кітай, дзе натуральна змяняюцца дынастыі. Вось яшчэ дадатак, што чым вось канцэпт мандат нябёсаў адрозніваецца ад еўрапейскага, тое, што мы больш разумеем, вось божага памазаніка канцэпт. Ну, каб было болей ясна, ўсё ж такі канцэпт не божага памазаніка, але менавіта прынцып, што ўся ўлада ад Бога, і што любое вось такое светскае ўладанне, любы кароль, любы князёк, любы герцаг, ён абасноўвае сваё кіраванне менавіта хрысціянскімі каштоўнасцямі. Ну, што было ў сярэднявечнай Еўропе, што ўся ўлада ад Бога, як бы ўсе каралі ідуць каранавацца там да папы рымскага, або і там яны ідуць каранавацца да патрыарха. Вось такі прынцып. Вось божы памазанік, ён менавіта памазвае аднаго чалавека на адно як бы княжэнне. Але, ну і суадносна так, новы чалавек, новае памазанне і так далей. Просто накіроўвае, што гэты чалавек, ён дабраслаўляецца, каб кіраваць дзяржавай. Але ж
мандат небёсу гэта болей такое складанае і болей развітое разуменне, якое гаворыць, што так, гэты чалавек можа быць памазаным, але мы паказваем, ці ён добры, ці ён дрэнны. Нават калі ён становіцца імператарам, гэта не значыць, што ён мае быць імператарам. А калі ён не мае быць імператарам, то яго патрэбна змяніць. Вось як бы галоўная розніца паміж мандатам нябёсаў і еўрапейскім прынцыпам божага памазаніка. Таму так, у нас як бы ёсць гэты канцэпт, які там ужо ідзе там з бронзавага века. Вось з 11 стагоддзя на нашай эры, з дынастыі Джоу, як лічыцца зараз амаль што там першая такая, болей-меней абаснаваная кітайская дынастыя, там кітайцы яшчэ, можа, лічаць, што там ёсць дынастыя Шан, але там ужо ўсё далі мутна па археалагічным раскопкам. Але вось, з бронзавага веку у нас ёсць гэты канцэпт, і дынастыі змяняліся, калісьці былі перыяды ўпадку, калісьці былі перыяды падняцця. Вось у 6 стагоддзі нашай эры в адным з такіх перыядаў упадку з'яўляецца такі чалавек, як Канфуцый, які якраз і прапануе сваю ідэалогію, якая потым вельмі паўплывае на Кітай. Але пра Канфуцыя будзе потым. Таму вось. І мы праходзім да такой сітуацыі, што ў нас 13 стагоддзе, і Кітай падзелены паміж двумя дынастыямі. Дынастыя Сун на поўдні, такая тэхнакратычная, развітая, але ж яна не валодае ўсё тэрыторыю Кітая, і дынастія Цзінь на поўначы, такая паўкачавая дынастыя. Яны абодва прэтэндуюць на тытул сапраўднага Кітая, але ж Сун яна такая болей вартая, яна была яшчэ з 11 стагоддзя, а Цзінь яна заснаваная качэўнікамі. Але 13 стагоддзе. У нас, зноў жа, у стэпах здараецца нейкая шняха, так бы мовіць. Там засухі, першыя сімптомы малога ледніковага перыяду, зноў жа, усе гэтыя табуны лашадак, якія там пасвіліся, якія ўжо манголы там і цюркі адкармілі, ім ужо няма чаго есці, а значыцца што? Ежы няма, трэба кудысьці піліць і кагосьці захопліваць, бо гэта сітуацыя, або ты памрэш з голаду, або ты заб'еш іншага чалавека, і ты не памрэш з голаду. Таму такая сітуацыя. І таму у 13 стагоддзі такі чалавек з'яўляецца як Тэмуджын, Чынгіз-хан. Ён з'яўляецца ў такой сітуацыі, што яго за старой кланавай такой кланава-плямённай сістэмы выбіваюць з яго паста. Ён быў спачатку ў сваім дзяцінстве вельмі паважаным чалавекам, сынам правадыра, але ж менавіта з-за гэтых всякіх кланавых раздраяў яго выганяюць. Яго было вельмі цяжкае дзяцінства, і таму яго застаецца гэта абіда на кланавую сістэму, на вось гэтую разрозненасць плямённа-кланавую. Ён думае, што а навошта мы варожыя між сабой? Жылі б манголы разам у міры, а навошта між сабой варожваць? То яго была крыўда на гэтую старую сістэму, і таму ён праз гэтае цяжкае дзяцінства зноў жа выходзіць і ўжо ў сваім юнацтве сабірае канфедэрацыю мангольскіх плямёнаў і рэарганізуе іх, бо ён разумее, што старыя такія кланавыя шляхі гэта ўвогуле цалкам не варыянт. Ён за іх ужо пастрадаў, і ён не хоча, каб хтосьці іншы яшчэ пастрадаў ад іх, і ён хоча рэарганізаваць мангольскія плямёны ў нешта вялікае, у нешта такое, што можа зрабіць вялікія рэчы, вялікія захопванні, штосьці, што разнесце славу Тэнгры ад Балтыйскага мора да В'етнама. І яго гэта сапраўды атрымоўваецца. Таму вось, на Курултай Тэмуджын становіцца Чынгіз-ханам, вялікім ханам, і пачынае свае захопніцтвы. І вось, праз тое, што ён стаў Чынгіз-ханам, праз яго рэформы, ён структураваў мангольскія плямёны, ён робіць так, што ваенныя камандзіры яны маюць быць не па сваім нейкім статусе, не па сваім нейкім панароджанні, не. Яму гэтая старая сістэма ўжо ўвогуле надакучыла, ён яе цалкам рэарганізуе, ён робіць так, што менавіта пасты займаюць людзі, тыя, якія таго дастойныя, людзі па свайму таланту, па свайму ўменню, яны займаюць гэтыя пасты, і таму у яго ёсць шэраг неверагодных камандыраў, арганізаваныя плямёны, якія яму падпарадкоўваюцца. Калі ён кажа ісці ў бой памерці, то яны ідуць у бой і паміраюць. І вось разам з гэтым ён ідзе на захопванне. І таму вось у 1205-1227 Чынгіз-хан спачатку пакарае першы такі кавалачак кітайскай цывілізацыйнай сферы.
дзяржаву тангутаў, якая называецца Сіся. Тангуты гэта таксама часткі сына-тыбецкай групы, гэта не зусім мангольская група, але яны, не кітайцы, зараз іх няма, таму вось ён дакранаецца да гэтай кітайскай сферы, потым ён захоплівае вось гэту паўночную паўкушавую дынастыю Цзінь, а потым ён ідзе ў Цэнтральную Азію і Персію. Ужо ў 227 годзе, калі ён памірае, і яго сын Угадэй атрымоўвае ў спадчыну яго мангольскую імперыю і яшчэ далей яе расцягвае. І вось праз захопніцтвы ён захоплівае вось паўднёвы Кітай, тую самую імперыю Сун, Персію, нават тыя сельджукаў, і аблагае дані вось всякія княжества Русі. І вось і таму і з'яўляецца тая самая імперыя ад В'етнама да Балтыйскага мора. Але ўсё ж такі гэтая імперыя не можа доўжыцца вечна. І таму вось пасля смерці ўладара пачынаецца вось дзяленне, таму што як магчыма было тады падзяліць вось імперыю, калі памірае бацька? 3 сыны, значыць, кожны сыну мае атрымаць нармалёвы такі кавалачак. Нельга так зрабіць, каб усё старэйшы сын атрымоўвае ўсё, а астатнія сыны ката ў сапагах. Не, такога яшчэ не было, это называецца прамагенітура, і я вынайду толькі ўжо пад канец сярэднявечча. А ўжо калі уладар памірае, то значыць яго дзяржава дзеліцца. Гэта як было з Карлам Вялікім, так гэта было і з Малакнойскай імперыяй. Нас цікавіць тое, а хто ўсё ж такі атрымаў кавалачак імперыі, які вось уключаў у сябе Кітай. А і атрымаў такі чалавек, як Кубілай хан. Хубілай хан. У 1271 годзе ён падумаў, што сапраўды Кітай гэта самая найбагацейшая частка імперыі, самая развітая. Вось яна развіцей за Персію, за Сярэднюю Азію, нават за тую Індыю, это проста сапраўды цэнтр сусвету. І ён думае, але ўсё ж такі яны бунтуюць. Ім не падабаецца, што імі кіруюць нейкія качэўнікі. І ён робіць тое, што робяць усе захопнікі Кітая. Ён становіцца кітайцам. Сапраўды, калі манголы захопліваюць Кітай, Кітай прырастае на адну Манголію. Калі маджуры захопліваюць Кітай, Кітай прырастае на адну маджуру. І таму вось, ён гаворыць у 1271 годзе, што сябры, я вось не нейкі разнаніміты качэўнік, але я імператар дынастыі Юань. Вось. І зноў жа, вось, вашы цыкл мандата небёсу пракруціўся, мінулая дынастыя была карумпіраванай, была дрэннай, а вось зараз мне благаваляць нябёсы, таму я маю быць вашым уладаром. І вось менавіта праз гэта ён легітымізуе сваё кіраванне і становіцца кітайскім імператарам. І гэты чалавек, Хубілай хан, ён якраз і быў найвышэйшай кропкай Кітая, адзін з самых найвялікшых імператараў таго часу. Бо дзякуючы гэтаму Кітай уваходзіць у вялікую сістэму той самай мангольскай імперыі, якую потым назавуць Пакс Монголіка. І што ж такое гэта Пакс Монголіка? Справа ў тым, што на прасторах мангольскай імперыі манголы не проста ўзялі і стварылі новую дзяржаву і абнулілі ўсе да гэтага існуючыя, разбурылі некалькі дзясяткаў каралеўств. Яшчэ яны стварылі шмат чаго на прасторах гэтай дзяржавы, якая прасціралася вось ад Карэі да В'етнама, да Егіпту і да Балтыйскага мора. Вось. На гэтых прасторах было не толькі вось улусы пасля распаду мангольскай імперіі, але ж і культурная прастора, культурная і бяспечная. Манголы стварылі пошту, манголы стварылі вось сувязі, каб усе гэтыя куткі імперыі паміж сабой суедзініць. Калі раней гэта было амаль што немагчыма, бо, выбачайце, сярэднявечча, Кітай, так, усе адзін пра аднаго, здаецца, ведалі, да Кітая прыходзілі паслы з Егіпту, з Тулунідаў, з Фатымідаў, але ж, гэта было фармальна, далёка, і сапраўды нейкай фактычнай сувязі не было, да і вандраваць было цяжка, таму што заўсёды вось той жа шоўкавы шлях, пакуль ты той Кітай пройдзеш, тебе трэба прайсці праз 30 дзяржаў, і гэты 30 дзяржаў з кожнымі 5 гадамі іх спіс абнаўляецца. Таму
Прастора была небяспечнай, але манголы зрабілі так, каб гэта ўсё было бяспечна і каб была цыркуляцыя гандлю ва ўсё гэтай вялікай прасторы, цыркуляцыя культуры, рэлігіі, каб усё гэта ішло вось па нітачкам з Кітая ў Індыю, з Індыю, Персію, з Персіі, там у Еўропу, каб гэта ўсё паміж сабой было сувязана, кантактырыла і суадносна зрабіла нешта новае. Таму гандаль расквітае, таму што гандляры могуць ісці спакойна ад Кітая да Егіпту і не супакоіцца за сваю бяспеку. Манголы нават гаварылі, што вось па нашаму гандлёваму шляху, калі мы дадзім вось адной жанчыне з персікамі закладку, што яна можа там ісці спакойна па тэрыторыі мангольскай імперыі, то нам можа спакойна ісці па тэрыторыі мангольскай імперыі з Егіпта да Карэі, і ніхто у яе не адбярэ гэтыя персікі. Таму мангольская імперыя яна стварыла бяспеку і сапраўды вось гэтыя камфортныя абставіны ў гэтай імперыі яна зрабіла. І дзякуючы гэтаму цыркулюецца гандаль, у Кітаі цякуць рэсурсы, і з Кітая цякуць ідэі, тэхналогіі, вось усё гэта, чым Кітай раней, часткова не дзяліўся, але зараз гэта ўсё цячэ ўнутр і знутры. Таму культура, рэлігія, яны прыбываюць у Кітай новае, маніхейства тое ж. Яно раней было у Кітаі, але зараз яно атрымоўвае такі легальны статус, бо манголы з імперыяй Юань, яны ставіліся, спакойна да іншых рэлігій. Бо яны самі былі тэнгры, паганцамі са стэпаў, вось іх ідэі вялікага неба, бясконцага неба, і ім было ўсё роўна, што-то. У іх імперыі былі і праваслаўныя, і нестарыянцы, і будысты, і індуісты часткова, і усе, і ісламісты, усе былі там у гэтай імперыі. Ім абсалютна было ўсё роўна, плаці дзесяціну, у даным выпадку не дзесяціну, але, дань плаці, карацей, і вызнавай, што хочаш. Таму Кітай, ён у гэты перыяд становіцца адкрытым, вялікім. Усе могуць пазнаёміцца з Кітаем. Таму вось такі чалавек з Марокка, як Ібн Батута, і праводзіць свой шлях у Кіtaі, апісвае яго для арабскіх крыніц. Ён якраз такі вандраваў па гэтай вялікай мангольскай імперыі, па гэтай Пакс Манголіка, па мангольскаму свету. Ён прайшоў праз Ільханат, гэта персідская частка мангольскай імперыі, ён там павандраваў па Залатой Арде, вось такая таксама частка мангольскай імперыі, ён таксама наведваў Кітай, я пісаў, таксама такі чалавек, я думаю, вы, мабыць, яго ведаеце, Марка Пола. Так, ён таксама наведваў імперыю Юань якраз у часы Пакс Манголіка. Дзякуючы гэтым ён якраз і змог перадалець усе гэтыя прасторы Сярэдняй Азіі, Туркестану, Персіі, вось дзякуючы таму, што яму далі вось таблічку, што ты можаш спакойна вандраваць, ён сапраўды спакойна вандраваў па мангольскай імперыі. Вось, але на кожную акцыю ёсць рэакцыя. Таму местныя жыхары, яны ўспрымаюць, што так, зараз нас захапілі, і кампанія была дрэнна, сапраўды кампанія была жудасная манголаў пры захопе Кітая, яны там выразалі дзесяткі мільёнаў чалавек, таму у местных былі нейкія прычыны, каб манголаў не любіць, якія прыйшлі і іх і захапілі. І таму сувязуюць, так, прыйшлі манголы, і начасова прыйшлі там нейкія уплывы з захаду, з гэтых варвараў, з не цэнтру сусвета. Так, прыкольна ўся гэта індыйская штучкі, там персыцкія, мы з гэтым раней былі знаёмы, але зараз мы таксама гэта бліжэй мацаем, але ўсё ж такі ёсць гэтая сувязка. Прыйшлі манголы дрэнныя, і прыйшло там новыя ідэі. І суадносна гэта дрэннае таксама перадаецца на новыя ідэі. Пачынаецца вось такі погляд на ізаляцыянізм і гаварыць, а вось памятаеце, а раней манголаў не было, і вось у гэтага ўсё іншаземнага не было. Таму вось такі першы пачынаецца тут ідэя каб развярнуцца на ізаляцыянізм. Але ўсё добра на доўгі час быць не можа. Таму мандат нябёсаў, як і дынастычны цыкл, пачынае рабіць свой абарот. Ад эпохі росквіту, ад эпохі эканамічнай стабільнасці, актыўнага гандлю, ад эпохі Пакс Манголіка, часткова яно ідзе ўсё ўніз да спаду. Нябёсы паказваюць, што
Мангольская імперыя, мангольскія ўладары, яны зараз не адпавядаюць стандартам, якія маюць быць. Бо у сярэдзіне 14 стагоддзя адбываецца адразу шмат крызісаў. Па-першае, тая самая, што і бушуе ў Еўропе, чорная смерць, або чума, або, як яе называлі кітайцы, вялікі мор, па-кітайскі да уньі. Бо гэтая чума таксама затронула і Кітай, бо, як мы памятаем, як яна распаўсюджвалася, якраз па гэтаму свету пакс манголікі. Манголы стварылі такое асяроддзе, каб вось гэтыя гандляры, там вось кожны ўторнік хадзілі з Кітаю ў Персію, і як бы кожную пятніцу з Персіі хадзілі ў Еўропу. І таму гэта ўвогуле ідэальная аснова для таго, каб хваробам распаўсюджвацца. Таму вось якраз па мангольскім гандлёвым шляхам, у цэнтры якраз пакс манголікі гэта і стаяў Кітай, вось у гэты цэнтр Сярэдняй Азіі і прыходзіць чорная смерць. І таму, для кітайцаў гэта як бы не новае. Яны да гэтага страдалі ад хвароб, для іх як бы самая вялікая бяда гэта патоп. Таму кітайцы як-неяк гэта перажываюць, але ж далей нам гэтая чорная чума вельмі шмат як бы сыграе ў развіцці герояў, якія будуць абмяркоўвацца потым. Але сапраўды нейкі удар па іміджу, нейкі удар па рэпутацыі і па легітымізацыі дынастыі Юань зрабіла якраз чорная смерць. І больш за тое, акрамя чорнай смерці, жоўтая рака разлілася, Хуанхэ разлілася, з-за таго, што на месцы пад кіраўніцтвам манголаў всякія гэтыя канальчыкі, адводчыкі, каб гэтыя нейкія разлівы рэгуляваць, з-за таго, што гэтыя всякія інжынерныя структуры, яны не былі як належыць дагледжаныя, то, калі адбываецца нейкі катастрафічны, сапраўды нейкі гэта катастрафічны разліў, шмат людзей проста губляюць дамы. Шмат людзей губляюць родных, там нейкія пагіблых дзесьці мільёны, і таму людзі яны шукаюць, а што? А чаму? Вось я учора я вёў праведнае жыццё. Я духам спальваў всякія спічкі, кавалачкі, палачкі. Маці паважаў, бацьку паважаў. Далей што? Вялікаму небу маліўся, нават у будысцкі манастыр хадзіў. А мне за што? А суседу майму, Васілько, за што? Чаму так? А таму, што неба паказвае, што цяперашняя дынастыя, яна не варта свайго палажэння. І таму вось у Кітая адчыняецца партал у ад, так мовіць. І таму кітайцы ідуць у свае падвальчыкі, бяруць свае тапорчыкі, вілы всякія, коп'і, палкі, апранаюць на сябе чырвоныя павязкі і гавараць, што вось дынастыя страціла мандат неба, і мы ідзем яе разбураць. Вось так і пачынаецца паўстанне чырвоных павязак, якая і прывядзе да прэстолу сённяшні будзем абмяркоўваць дынастыю Мін. І як мы ведаем, у крытычныя часы радыкальныя ідэі таксама рэлігійныя, нават нейкія сектанцкія, атрымоўваюць вялікую папулярнасць сярод насельніцтва. І таму становіцца папулярна такое даоска-будысцкае цячэнне, як белы лотас. Лотас гэта вельмі важная кветка ў будызме. Калі паглядзець вось на нейкія праявы, то мы бачым, што іх там Будды сядзяць на тронах з лотасу, таму што лотас гэта кветка, якая, здаецца, расце з гразі, але яна такая прыгожая. Таму будысту бачыць у гэтым вялікі сімвалізм. І вось гэтая секта белага лотаса, яна міленарысцкая і такая апакаліптычная. І ідэалогія такая, што вось паглядзіце, што вы бачыце між сабою. Сем'і мёртвых яны копяцца горамі, рэкі разліваюцца, землятрусы, прыйшла чума, усё дрэнна. 100 гадоў назад нас прыйшлі маголы і палову нас павыразалі. Усё ўвогуле жудасна. А як так? Чаму так? А ведаеце, таму што хутка
прыйдзе такі чалавек, нават не чалавек, просто прыйдзе Будда Майтрэя. Ён Будда будучыні, ён восстановіць мір, справядлівасць, ён восстановіць гармонію і парадак, ён зробіць так, каб усё было так, як яно належыць быць. Зараз вось апошнія часы. Зараз нам трэба ўзяць і мяняць вакол нас, каб мы падрыхтавалі вось менавіта глебу, каб прыйшоў Будда Майтрэя. Таму, браты і сёстры, падымайцеся, бярыце свае тапорыкі, зробім жа гэты свет лепшым, каб Будда Майтрэя прыйшоў і выратаваў усіх нас. Вось, і на гэтую секту, дарэчы, таксама паўплывала тое ж самае маніхейства. Яно было забаронена. Яшчэ, як мы памятаем, у Рымскай імперыі, калі у другім стагоддзі нашай эры і ў трэцім стагоддзі на маніхейства былі вялікія ганенні, таксама у персы іх гналі. Увогуле, адусюль іх прагналі, але ж у юаньскім Кітаі яны былі дазволены, таму яны аказалі вялікі ўплыў. І што такое маніхейства? На маніхейства паўплывалі зарастрыйскія ідэі аб дуалізме свету. Ну, некаторыя зарастрыйскія ідэі, не ўвесь зарастрым дуалізмскі. І там говораць, што вось свет – гэта супрацьстаянне між дабрынёй, між светам і між злым, між цёмным, між цемрай. І вось гэта ўсё між сабой кожны дзень змагаецца. І мы зараз не павінны там чакаць чагосьці, сядзець, думаць, ну, так яно належыць быць, ну, ўсё, раней як бы заўтра. Не. Маніхейства, яно вас заклікае да дзеяння, заклікае. Трэба сёння рабіць. Трэба, вось бачыш несправядлівасць, гавары, што гэта несправядлівасць і спрабуе вырашыць. Бачыш, што кагосьці прыгнятаюць, гавары, што яго прыгнятаюць. Гэта праяўленне цемры. Вось давайте же сюда распаўсюдзім свет, супынім мы прыгняценне. Таму, дарэчы, іх і шмат дзе не любілі, таму што, ну, там, ты робіш свае чысткі, там, вось, свае звычайныя справы, а ты прыходзіць нейкі маніхейца, гаварыць, не трэба так рабіць, я злуюся, я на цябе зараз это буду з тапорыкам ісці. Таму іх адусюль прагналі. Але ў Кітаі яны прапаведавалі так, і кітайцы іх паслухалі і казалі, добра, таму вось, яшчэ маніхейства тут казала фактар уплыву на секту белага лотаса і вось на паўстанне чырвоных павязак. Вось, і гэты белы лотас з думкай аб тым, што хутка прыйдзе Будда Майтрэя, што ён ачысціць усю зямлю, што прыйдзе хутка ідэальны ўладар, які стварыць ідэальны свет, і што нам трэба зараз штосьці рабіць, а не проста яго чакаць. Вось з гэтымі ідэямі, які займаны маніхейства, яны бяруць тапорыкі, коп'і, мячы і падымаюць іх супраць юань. І таму вось паўстанне чырвоных павязак. У радыкальныя часы, у часы бедстваў пачынаюцца радыкальныя дзеянні. І менавіта падчас гэтага паўстання мы бачым такога чалавека, які потым будзе вельмі важным для нас. Гэты чалавек Чжу Юаньчжан. Чалавек з правінцыі Аньхой на поўдні Кітая, які нарадзіўся ў сялянскім сям'і, вось апошнім рабёнкам у сям'і, апошнім дзіцём. А гэта значыць у кітайскіх рэаліях што? 8 ці 9. Таму так. Ён быў самы малодшы, таму ён як бы хацеў там выганяць скаціну для багатых гаспадароў. Ну, увогуле, ён быў знаёмы вось цяжкім трудом сапраўды з дзяцінства. І таму вось, ну добра, ён там пахаў, араў, але калі ён быў, ну, амаль што дарослым, прыйшла чорная вось смерць і выкасіла цалкам яго сям'ю. Якраз чума тут і паўплывала вельмі шмат на яго. Вось застаўся толькі ён і яшчэ адзін брат. Бацька, маці, браты усе памерлі. І, ну а што, ён яшчэ не дарослы. Як яму там, ён не ведае, як там пахаць рыс нармалёва, як там за скацінай праглядаць. Да і як бы ўся гэтая мадэль кітайскага, ну, вядзення жыцця, яно патрабуе якраз сям'і, каб існаваць. Каб хтосьці хадзіў там за рысам даглядаў, каб хтосьці скаціну выганяў, каб хтосьці там хадзіў там далей на рынак гандляваў. Вось гэтае патрабаванне, каб было шмат людзей. Ты не можаш сам сябе адзін пракарміць у гэтай мадэлі, ты не знаём з альтэрнатывамі. Таму ён ідзе і становіцца папрашайкай. Ну, трошкі пабыў папрашайкай, то есть як бы ён пабываў увогуле самых ніжэйшых слаях грамадства. Пасля ён далучаецца да будысцкага
манастыра, дзе яго мінімальна адукоўваюць грамаце. І там вось ён аналізуе, а што прывяло яго да гэтага становішча. Ён як бы бачыць, што зараз намі кіруе імперыя Юань, і ён бачыць, што ёсць нейкі багатыя гаспадары, нейкія гэтыя чыноўнікі, адміністратары, але што яны ўвогуле робяць? Яны праядаюць рыс, а менавіта ён чалавек, якому патрэбна рыс. Ён можа выпрацоўваць ежу, але яму ежу ніхто не дае. Ну, здарылася, што сям'я памерла. І што? Кожны заслугоўвае ежы, але ад кожнага патрэбны сапраўды нейкі рэальны труд. Нейкая рэальная праца. Ён бачыць, што гэтыя чыноўнікі, што гэтыя эліты, яны праядаюць хлеб. Нават тыя ж самыя вучоныя, так што яны ўвогуле робяць? Дармаеды. І таму вось у яго галаве закладваецца эта ідэя, што вось гэты вялікі дзяржаўны апарат, ён ужо вельмі затлусцеў, вось пакрыўся тлустам. Ён цалкам дармаедны, ён ужо не прыносіць ніякай карысці. Яго трэба цалкам рэфармаваць. Вось з гэтым у галаве ён жыве, але потым яго манастыр распускаюць. Ён зноў становіцца папрашайкай, але ён маў харызму, і таму ён знаёміцца вось з крымінальным светам, і там ён нават становіцца главаром адной з банд. І дзякуючы гэтаму яго ёсць як бы потым адна банда перастае ў дзве, а там дзе дзве, там і тры, і таму вось ён ужо на момант паўстання чырвоных павязак ён пазнаёмся якраз з ідэяй белага лотуса, з ідэяй таго, што трэба звернуць дынастыю Юань. Ён сам ад яе маў на яе абіды, як бы менавіта за яе, у яго разуменні, за яе прыйшла чума, таму што яны такія неверныя, за яе прыйшла чума ў яго дом і забіла яго сям'ю. Як бы ён ведае, што нават калі я стану там гіпатэтычным імператарам, нават уладаром сваёй правінцыі, але ну зараз што? Зараз пачынаецца грамадзянская вайна, гэта вельмі, калі ў яго будзе нармалёвая армія, а яна ёсць, гэтыя ж папрашайкі, гэтыя нейкія бандыты, але ж выдаў бандытам нармальныя коп'я, нармальных адукаваў, пастраеннем адукаваў, і вось нармальны полк. Вось гэтым усім у галаве наш Чжу Юаньчжан далучаецца да паўстання чырвоных павязак. І вось паўстанне пачынаецца ў сярэдзіне 14 века. Ну вось дзесьці ў сярэдзіны паміж 50-м годам і 0-м, то есть дзесьці ў 60-е годы гэта паўстанне пачынаецца. Таму так, манголы, яны, каардынуюцца, нейкі нават паўкі паўстанцаў разбіваць, гэта вельмі брутальная грамадзянская вайна, гібне шмат людзей. Як бы, добра, манголаў як неяк выгналі там, назад загналі, далі там свае землі, свае пустэльні, у свой каракарум. Але што зараз рабіць? Вось паўстанне падымалі хто? Вось гэтыя, у ангельскай мове слова варлорды, то есть гэтыя атаманы, то есть гэтыя, людзі, нейкія главары вось сваіх рэгіёнаў, нейкія правадары. У іх у кожнага ёсць армія, і ў іх кожнага няма жадання дзяліцца сваёй уладай. А гэта што? Як бы шмат цароў на адным троне сядзець не можуць. Ёсць як бы канцэпцыя аднаго Кітая, і што ў аднаго Кітая адзін імператар, а не шмат гэтых атаманаў. Таму яны бяруць зноў жа за мечыкі, за коп'і, за тапорыкі і ідуць рэзаць адзін аднаго. І зноў жа гэтая проста бойня, вось гэты ад, ён працягваецца. Гімне яшчэ шмат людзей, як бы рэкі пакрываюцца ў крыві, але ж вось наш Чжу Юаньчжан, які заняў сваю пазіцыю ў такім горадзе, як Нанкін. Вы, можа, яго чулі па событиям, по падзеям 20-го стагоддзя, але ён там заняў як бы сваю сталіцу. І вось з гэтага Нанкіна ён там выганяе манголаў з поўначы, з поўдня і з захада нейкіх таксама атаманаў. І таму ён як бы вынікае пераможцам у гэтай гульне, там дзе кароль гары, вось, цар гары. Вось ён зараз цар гары, ён цар Кітая. Ён выйшаў з гэтага батл-раяля. Ён зараз адзін імператар. Ён перамог у гэтай грамадзянскай вайне. Як бы, так, былі прадательствы, былі здрады, былі падманы, былі каварствы, вось было шмат крыві, шмат мяса, але ўсё ж такі ён перамог.
Гэты як бы паўстанне зноў жа там пагібла дзесятка мільёнаў чалавек, але ў нас затое зараз новая дынастыя. І Чжу Юаньчжань яе называе дынастыяй Мін. Як бы зноў кола дынастый зрабіла свой абарот. Зноў мандат нябёсаў благаваліў на пастаўленне новага імператара. Зноў цыкл працягваецца. Гэта не хаос. Не, гэта гармонія, гэта ёсць парадак. У Кітаі ўсё стабільна, у Кітаі ўсё як мае быць, як заўсёды. Ну, як бы, так лічыць, ну, ідэалагічна, як бы, стабільна, але там з дзесятка мільёнаў, ну, памерлых. Ну, выбачайце, гэта Кітай, як бы, вялікая шчыльнасць насельніцтва, значыць, вялікая колькасць стратаў у войнах, асабліва ў грамадзянскіх і асабліва ў такіх абставінах. Таму так, вось наш Чжу Юаньчжань, ён становіцца імператарам Хунну, і ён робіць новую дынастыю, дынастыю Мін, як бы у перакладзе як бы такую цудоўную дынастыю, великолепную дынастыю, вось гэта Мін значыць. І яе колер, ну, зноў жа, таксама нам трэба пазнаёміцца з такім філасофскім аспектам кітайскай культуры, як вусінь. Вось гэты 5 элементаў, цыкл. І гэта абазначае, што, ну, гэта ўвогуле паходзіць з даасізмам, як мы ведаем, што там даосы ўсякія, яны вельмі любяць вывучаць свет і вельмі любяць сачыць, як там штосьці там, вось метал рэжа дрэва там разлагаецца ў землю, з зямлі выцякае вадзічка, значит, вадзічка тушыць агонь, там з агня ствараецца метал, там з зямлі выходзіць метал. Вось усе гэтыя ператворанні, усе гэтыя элементы, вось гэтая алхімія, гэта вось у нас ёсць ад даосаў. І таму гэтая алхімія таксама пранікаюць такія філасофскія, зноў жа, легітымныя абаснаванні дынастыі. І дынастыя гаворыць, што так, мінулая дынастыя Юань, у яе яна асацыіравалася з металам, так, то есть захопніцтва, такая стальная рука, як бы мы прыйшлі манголы, так, мы кітаізіруемся, але ўсё ж такі мы метал, мы цвёрдыя і мы асаблівыя, мы самыя крэпкія. А вось далей па дынастычнаму цыклу, вось па цыклу элементу, маецца быць вагонь, чырвоны, то есть калі мінулы колер дынастыі Юань быў белы, то тут будзе колер чырвоны, колер вагню. І вагонь тут сімвалізуе свет, цеплыню і абнаўленне. Тое, чаго ўсе жадалі, вось пасля гэтых дзесяцігоддзяў спада, эканамічнай рэцэсіі, пасля гэтага ўсяго жаху, усе жадалі чагосьці новага, якойсьці змены, як бы ўсім ужо астачарцелі манголы, чума, разлівы, усе жадалі чагосьці новага. І вось наш Чжу Юаньчжань ім гэта новае і дае. Ён гаворыць, што вось мы, новая дынастыя Мін, мы чырвоныя, мы з вагню, і мы зробім усё, як мае быць. Ну, і думаю, варта гаварыць зараз пра самога імператара. Дарэшце, вось мы, як бы, уступ скончыўся. Пачала тэма сённяшняга відэа. Імперыя Мін. І вось, першы імператар наш, Хун-У. Што ён рабіў? Ну, трэба, ну, як бы, мы ведаем пра яго мінулы, і, значыцца, мы будзем ведаць, чаму вось ён будзе рабіць нейкія рэчы, якія ён будзе рабіць. І таму яго, па-першае, трэба зразумець ідэал, да чаго ён імкнуўся. Як бы яго ідэал у галаве гэта было тое, што ён хацеў, каб кожная вёсачка ў імперыі была стабільнай, самапатрымліваючайся аграрнай вёсачкай, каб яна вырошчвала сабе рыс, каб яна ела гэты рыс, каб яна ввогуле была скатынку і ела гэтую скатынку, каб яна вось хадзіла ў бліжэйшы лес і там вось рабіла сабе дровы і сябе прыносіла, каб яна там, калі ёсць, вырошчвала сабе чаёк і піла чаёк. Дык вось, дзе у кожным доме як бы выраблялася і елася еда, каб кожны дом ён прынасіў як бы сваю клятву імператару, каб усё было стабільна і ў гармоніі, як бы. Зноў жа, гармонія, кітайская каштоўнасць. І тое, чаго якраз і не хапала Чжу Юаньчжану.
як бы, каб кожны дом ён быў свабодным ад эксплуатацыі, ад лендлордаў всякіх, то есть ад гаспадароў, ад багатых землеўладароў, ад карупцыянаваных чыноўнікаў, адміністратаў, якія так і наравяць забраць у цябе апошні рысік. Вось каб гэтага ўсё не было, каб проста была вёсачка і рысік, і імператар. Больш нічога не трэба. Вось. Гэта менавіта быў яго ідэал, таму што гэта менавіта тое, аб чым ён марыў у дзяцінстве. Аб чым ён марыў, калі бачыў, што яго бацькі памерлі. Аб чым ён марыў, калі бачыў, што зараз ён мае даваць свой апошні рысік вось гэтаму багатаму арыстакрату, таму што так трэба, таму што падаткі такія. Ён менавіта аб гэтым марыў, калі ён быў папрашалкай. Вось менавіта той самы дом, які ён заўсёды хацеў, але які ён ніколі не маў. Ён хоча, каб зараз кожны вось гэты маленькі Джу Юанджан, патэнцыйны, які вось зараз можа у гэтай імперыі расці, вось нейкі Джу маленькі, каб вось у гэтага маленькага Джу не паміралі бацькі, але каб яго было спакойнае і размеранае жыццё. Каб ён не сутыкаўся з тым, з чым сутыкнуўся Лі Юанджан, каб ён проста жыў спакойна і ў гармоніі. І то вось гэта і быў ідэал імператара Хунну. Ён з-за гэтага, дарэчы, не любіў эліту, вось эту вучоных элітаў, адміністратараў, якія якраз і складалі гэтую адміністрацыйны вялікі апарат Кітая, і дзякуючы якому ён функцыянаваў, яго была такая вельмі унікальная сістэма кіравання. Таму ён вось як бы сакраціў моц арыстакратаў. Ён як бы забіў шмат арыстакратычных сем'яў, ён як бы выгнаў у ссылку шмат шляхетных людзей, таму што, па-першае, былі пытанні з легітымнасцю. Вось да гэтага ўсе гэтыя арыстакратычныя кланы, сем'і, дынастыі, яны што? Яны як бы, дзе вы былі апошнія 80 гадоў, калі тут была юань? Што вы там рабілі? Вы што, манголам прыслужвалі? Вось гэтым зверам, вось гэтым варварам, якія прыйшлі да нас 100 гадоў назад і выразалі тут у нас усіх? Вы што, іх падтрымлівалі? То есть тут вось як бы у эліту ёсць пытанне з легітымнасцю, таму што, здаецца, некаторыя прыслужвалі манголам. Таму таксама ён з-за гэтага аддаваў, сваю любоў ваенным уладарам і, звычайным проста людзям, якія даказалі сваю надзейнасць і сваю прыгоднасць праз шлях, які яны прайшлі разам з ім падчас паўстання чырвоных павязак. Таму вось ён як бы, у яго быў добры генерал, з якім ён стаяў плечо падчас там, калі яны мангольскую кавалерыю рубілі там пад Нанкінам. Вось ён гэтага генерала і ставіць як кіраўнічым нейкай фудзяне. У яго быў там нейкі верны салдат, які заўсёды змагаўся, які заўсёды браў пад казырок і заўсёды першым ішоў у бой і які выжыў. Вось добра, ён зараз будзе кіраваць нашай арміяй Кітая. Вось менавіта з-за гэтага ён як бы не успрымае стары бюрократычны апарат. Так, здаецца, як так бы мовіць, па Канфуцыю трэба, каб вучоныя людзі кіравалі імперыяй, каб і людзі, якія ведалі матэматыку, якія ведалі мараль, якія ведалі эканоміку, ўсё як бы разлічвалі. Але Джу Юанджан, ён як бы тут робіць, што так, але не зусім. Зараз ён лічыць, што трэба зрабіць не людзей, якія сапраўды прыгодныя, а людзей, якія сапраўды верныя да гэтай мадэлі. Таму што нават калі гэты чалавек добра ліча, таму ён будзе добра збіраць падаткі сялянаў, але і адпраўляць іх далей у Нанкін, але заставаць у сваёй кішэні. Таму так, вось вытравіць карупцыю, вытравіць гэты мангольскі дух было яго прыярытэтнай задачай, і дзякуючы гэтаму ён якраз і ставіў, здаецца, нерэлевантных да сваёй пасады людзей. І таксама ён памяшаў з гэтую бюракратыю, дзякуючы якой ён стварае аўтакрат. То есть няма сістэмы здзержак і балансаў, якая была да гэтага ў Кітаі. То есть Кітай, ён заўсёды маў такую вялікую, складаную, адміністратыўную, цяжкую такі бюракратычны апарат, які нават быў цяжэй, чым у Рыме. То есть там не было ўвогуле такога разумення, што гэта мая зямля. Не, уся зямля, гэта зямля дзяржавы. Выбачай, ты зараз тут толькі адміністратар. Вось тебе даецца там ва ўладанне нейкія участачак, там нейкая, так бы мовіць, па еўрапейскім меркам графства. І вось ты
ты збіраеш падаткі з гэтай дзяржавы, адсылаеш далей у казну імператарскую, і з імператарскай казны табе даецца як бы на прапітанне. І ўсё, як бы тут не было феадалізму, нейкай кланавай сістэмы, я брат, я сват, не, як бы тут была мерытакратыя і адміністрацыя. Ці выконвалася яна, залежыць ад перыяда і залежыць ад часоў і залежыць ад месца. Але ж, ну так, бюракратыя была. І Юаньчжань у гэтым бачыў, што яна памяншае яго ўладу, што яна якраз з'яўляецца вось спадчынай гэтага мангольскага штосьці, вось там іга. Таму яна мяшае яму сапраўды імкнуцца да ідэалу яго вялікай вёскі, вось ідэальнай вёскі. Таму ён як бы памяншае яе, і дзякуючы гэтаму, калі менш элементаў, і калі элементы верны, вось калі ў цэпе шмат звенняў, то яна там будзе боўтацца, ніяк не рухацца, але калі ў цэпі мала звенняў, але яны крэпкія, то ты ей казаў, вось, ідзі направо, вось, махну ручкай, і ўся цэп направо махнулася. Таму вось, мало элементу ў гэтай ступенькі, у гэтай іерархіі, вось мало ступенек, значыцца больш аўтакратыі, больш улады самога імператара. То якраз да чаго і імкнуўся Чжу Юаньчжань, каб у гэтай усе рэформы прасунуць. Бо на яго рэформы быў як бы вялікі адкат, вялікі пратэст з боку якраз гэтых эліт, з боку людзей вучоных і з боку старой арыстакратыі. І вось ужо з такім багажом Чжу Юаньчжань пераходзіць да стварэння свайго такого першага вялікага праекту на пасту імператара. Гэты праект – гэта вялікі код Мін. Да Мін Люй. Да, вялікі Мін, Мін, Люй, кодекс. Вось вялікі кодекс дынастыі Мін. Ён пераходзіць да гэтага. У 1397 годзе, і гэты, як бы, юрыдычны кодекс, такі свод законаў, які ён засноўваўся на своду законаў дынастыі Тан, як бы кітайскай дынастыі, што мы зараз назовем раннім сярэднявеччам, то есть 7-е стагоддзе, 6-е стагоддзе, 8-е стагоддзе. Вось на гэтым якраз і было заснаванае новы кодекс. Але яшчэ ён у яго дадаў канфуцыянскую этыку, што была вельмі папулярная ў яго часы. І што ж усё ж такі было запісана ў гэтым кодзе? Па-першае, як бы іерархія і павага, яны былі пад аховай якраз юрысдыкцыі. Як бы сын не мог зрабіць нейкага злачынства свайму бацьке або сваёй маці. Як бы падчынёны не мог там напісаць на вышэйстаячага, таму што гэта канфуцыянская этыка. То есть заўсёды па Канфуцыю трэба, каб было вось гэтая звязка малодшы, старэйшы. Старэйшы кіруе малодшым, малодшы падпарадкуецца старэйшаму, малодшы як бы робіць, як кажа старэйшы, а старэйшы ён думае, а як зрабіць так, каб было добра ўсім, і малодшаму, і сябе, таму што як бы эксплуатацыя па Канфуцыю парыцалася, як бы говорю, што навошта, як бы ты вось заставіш яго шмат працаваць, ты ён вазьме і памрэ, і што, это дрэнна. Таму трэба так працаваць, каб было добра і малодшаму, і старэйшаму. І вось і падпарадкаванне. І калі там сын там пісаў даносы на свайго бацьку, гэта лічылася вельмі дрэнным, вось як бы прыступленнем па Канфуцыю, таму што гэта, сацыяльна парыцаема вельмі. І зноў жа наш гэты Чжу Юаньчжань, ён звычайны хлопец з вёскі, у яго вёскі сталася так, ён як бы праходзіць у сталіцу, у сталіцах у дакументах гэтага не напісана, і таму ён як бы сам садзіцца і піша свой новы як бы свод законаў. Таму гэта, незвычайны хлопец з вёскі, імператар, але ж вось садзіцца і піша свод законаў. Таму як бы не трэба думаць аб ім як, аб нейкім глупым імператарам. Зусім не. Таксама мараль, вось, нейкія адміністратары, нейкія афіцыялы, яны малі рабіць так, каб яны былі маральным прыкладам для падчынёных, зноў жа, Канфуцый. Як бы старэйшы падае прыклад малодшым, як трэба рабіць. І гэта ўжо патрабавалася зараз на легальнай аснове. То есть, як бы, у нашай еўрапейскай традыцыі ёсць як бы падзеленне паміж легальным, маральным, там і нават ужо часткова рэлігійным. Але ў кітайскай зараз не бяруся казаць, але тады вось Чжу Юаньчжань вырашыў, што навошта?
Вось мараль яна вельмі крутая. А чаму б яе не запихнуць як бы ў легальны кодекс? Запихнуў. Таму так вось маральна кіраваць. Такі быў прынцып кодекса. Таксама нармалёва праздрысная рэгуляцыя ў адміністрацыі. У кожнага чыноўніка на месцы былі наканаваны і ліст як бы яго доўга, яго абавязкаў. Карупцыя або непавага, або невыконванне гэтых абавязкаў былі вельмі строга наказаныя. Таму там, калі нейкі чыноўнік зажыраецца, якраз пакрываецца тлушчом, там у карупцыі шмат там сялян абдзірае, то яго прыходзяць і б'юць палачкай, як бы. 10 там цяжкіх палак і ссылка, 20 цяжкіх палак і ссылка, 20 цяжкіх палак і смерць, так далей. Таксама вось як бы зноў жа наказанні, таксама яны як бы усе былі распісаныя, таму што вось у кітайцаў ёсць разуменне, як все прыводзіць да рэгуляцыі, да фармалізацыі і да стандарту, асабліва ў той час. І таксама адзін з пунктаў гэтага кода гэта гармонія і сацыяльны парадак. Код быў не толькі напісаны дзеля того, каб як бы вось меры наказанняў, як бы не, зусім не. Код быў напісаны дзеля того, каб захаваць сацыяльную стабільнасць, сацыяльны спакой і як бы маральнае становішча насельніцтва. Код быў напісаны дзеля того, каб усе як бы рабілі па канфуцыю, так мовіць. Каб не проста, ну як бы, ну выбачай, я буддыст, як бы канфуцыянскай этыкай не знаём, не. Зараз усе не толькі маюць там чытаць Канфуцыя, вось яго пяцікніжжа, не. Зараз усе маюць выконваць, але таму што чаму? А чаму не? Канфуцый прыкольны, Канфуцый добры, Канфуцый дрэнны. Хто можа казаць, што Канфуцый дрэнны? Ніхто не можа казаць. Таму вось упіхнулі закон, і ўсе зараз маюць паводзіць па маралі, а значыцца правільна і эфектыўна, па дабрадзейнасці. І вось гэты код, гэты кодекс, дзе ўсё было напісана, як трэба па-маральнаму, як за што трэба наказваць, як за што трэба рабіць, вось гэты вялікі кодекс дынастыі Мін, ён будзе працаваць не толькі Мін і не выконвацца толькі Мін, але ж таксама паўплывае на легальную сістэму ва ўсёй Усходняй Азіі. У Карэі, у Японіі, у В'етнаме, у Паўднёва-Усходняй Азіі, нават у Інданезіі ён таксама на гэта паўплывае, на легальную сістэму, вось на сістэму юрыдычную. Таму гэта сапраўды проста не праца там нейкая, ну там Канстытуцыя Кітая, не зусім. Гэта менавіта штосьці смежнае паміж маральным і легальным, нейкі мікс між імі, што стварыў наш Джоу Юаньчжан. Далей, палітычная структура. Таксама наш Хунну пераносіць сталіцу імперыі Мін у такі горад, дзе ён і пачынаў, дзе была яго кліка, у такі горад, як Нанкін. Ён яе пераносіць паўднёвей, бо раней сталіца была ў сучасным горадзе, ну, што зараз называецца Пекін, тады называлася Ханбалык, або Даду, то есть, як бы, ну, з ханскім горадам. То есть, каб у людзей не вызываць асацыяцыі, што там, здаецца, манголы былі, ты што там сядзіш разам з манголамі, ты што, сам мангол, то есть, каб пазбегнуць гэтых асацыяцый, як бы, супрацьставіць сябе манголам, то есть, манголы былі там, я тут, я не манголы, манголы не. Вось ён робіць такі сімвалічны шлях, ну, як бы ў сваіх пачатках, таму ён пераносіць у Нанкін. Таксама, пасля таго ён пераносіць сталіцу, ён думае, а можа я яшчэ раз яе перанесу? І думае, што так, ага, я ж гэта нарадзіўся ў кітайскай правінцыі Аньхой, і я хачу пабудаваць там сталіцу. Ну, як бы, згаджаецца, і ён там будуе сваю новую сталіцу Жонду, але яна не скончвае, і калі ён потым яшчэ памрэ, ну, ён не зараз памрэ, яшчэ яму трэба яшчэ шмат зрабіць, але ж будаванне новай сталіцы ў Аньхоі ніколі не скончыцца. Таксама, пра палітычную структуру. Вось, яго бюракратыя, яна была дамініраваная ваеннымі і людзьмі, якія былі лаяльныя яму і верныя падчас як бы паўстання чырвоных пязак. То есть гэтыя паўстанцы, яны зараз былі ў бюракратычным апараце. Таксама вось гэтыя адміністратары, гэтыя грамадзянскія чыноўнікі, у іх была мала аўтаноміі. Яны не маглі нічога зрабіць самі, ім заўсёды прыхадзіў нейкі прыказ вось ад гэтых ваенных, і яны рабілі. То есть іх было мала свабодадзеянняў. І таму гэта было зроблена дзеля того, каб не дапусціць
з'яўлення пераваротаў або всякіх канспірацый і замоваў у бюракратычным апараце, каб, напрыклад, спраўдзіць там параліз казны і каб у яе туды не ішлі грошы, каб вось каб гэтага ўсё не было, ён бярэ вось гэты бюракратычны апарат пад свой кантроль. То есть калі да гэтага быў як бы імператар, як бы яго двор, быў яшчэ адміністратыўны апарат і быў як бы звычайныя людзі, то зараз не імператар, вось адміністратыўны апарат, яны змешчаны. Імператар зараз напраму уладарыць гэтым адміністратыўным апаратам. І таксама вось нават калі ён ужо ўзяў яго, як бы за ўсё, што можна было ўзяць, то імператар ужо ўзяў адміністратыўны апарат, але ж вось у 80-м годзе, ужо пад канец яго кіравання, ён за параноі думае, што але супраць мяне ж там зараз плятуць нейкія плёткі, зараз будзе паўстанне супраць мяне. Таму ён зноў жа робіць ужо актыўнасць, якую ён рабіў раней, ён праводзіць чысткі вось у бюракратычным апараце. Як ён зышоў на престол і правіў чысткі, так ён і фармальна сыходзячы, фактычна. Ён як бы не адмовіўся ад престолу, не памрэ хутка, але ж перад тым, як памярэць, ён правёў чысткі ў бюракратычным апараце. То есть гэта чысткі Ху Уён. Вось ён убіў дзесяткі тысяч гэтых адміністратараў і іх сем'і. Каб ведалі, хто тут галоўны. Таму так, гэты чалавек меў цікавыя адносіны з бюракратычным апаратам, але ж ён яго рэфармаваў і таксама унёс у яго нейкія змены. Ды нават з усім гэтым цікава і іранічна, што нават калі ён быў паўстанцам супраць імперыі Юань, ён імкнуўся стварыць дзяржаву, якая болей-меней падобная на гэтай там і сапраўды кітайскай дынастыі, дынастыі, якія кіраваліся такім этнасам, як ханьцы, вось, тое, што мы зараз кітайцы, вось, ханьскія дынастыі, якія былі раней, то есть дынастыя Сун, Тан, вось, штосьці такое, вось, і ён пабудаваў дзяржаву такую мілітарызіраваную, у якой галоўныя былі ваенныя, якой галоўны былі гэтыя атаманы, і вось гэта ўсё цэнтралізоўна, аўтакратычна. Гэта болей паходзіла не на тую вось вялікую бюракратычную машыну Сун или Тан, не. Яно якраз было вельмі падобнае на тую ж самую імперыю Юань, супраць которой ён змагаўся. Вось так выйшла. Але ўсё ж такі, давайте яшчэ далей пагрузімся вось у структуру, якую пабудаваў вось Хун-У, каб спраўдзіць яго рэформы, каб спраўдзіць яго мару аб гэтай вёсачке, аб гэтай аграрыі. Вось, пасля хаоса мангольскага іга, ён думаў, што яму трэба дзяржавы, яму трэба кіраванне, якое было моцным, дысцыплінаваным і лаяльным толькі імператару. Ніякіх варлордаў, ніякіх атаманаў на месцах, ніякой эліты, ніякіх там навукоўцаў, усе гэтыя непатрэбныя элементы не маюць быць у яго дзяржаве. Толькі ён, людзі і нармальны эфектыўны апарат, каб з імі ўзаемадзейнічаць. Таму ён, хоць і працаваў на базе мангольскай імперыі Юань, але ён у яе цэнтралізоўную ваенную існасць дадаў яшчэ канфуцыянскі парадак. Вось, першае, цэнтральная адміністрацыя. Хуну ён бачыў, што да гэтага гэтая цэнтральная адміністрацыя там была расплыўчатай, не той, не гэта, ўсе пладзілася, всякія элементы удваиваліся, утраиваліся, але карысці яны больш не прыносілі. То есть ён бачыў шмат непатрэбных элементаў у гэтай сістэме. То есть шмат пасадаў, якія ядуць бюджэт, якія прапіваюць грошы на чай і якія штосьці робяць, але якія не прыносяць карысці, увогуле ніяк. Таму гэта ўсе трэба кончыкі падрэзаць, гэта ўсё пражэць, папіліць, каб засталіся толькі неабходныя элементы вось у гэтай вялікай структуры, якая не патрэбная па сваёй існасці, але якая вельмі лёгка развіваецца ў непатрэбшчыну, і гэту непатрэбшчыну трэба выпільваць. Таму ён арганізаваў вось усю дзяржаву ўсё кіраванне дзяржавы ў 3 галоўных часткі. Першае гэта цэнтральны сакратарыят Жоңшу Шэн. Это такое ядро адміністрацыі грамадзянскай.
ну, якая ўсім запраўляла, і ў главе гэтага цэнтральнага сакратарыята былі два галоўных консула. І вось пад гэтым цэнтральным сакратарыятам было 6 галоўных міністэрстваў. Вось першае міністэрства было, міністэрства па кадрам. Яно якраз праводзіла экзамены, каб адбіраць якраз чыноўнікаў на павіннасці, бо мы памятаем, што па канфуцыянскай маралі кожны мае працаваць на тым месцы, на якой ён заслужыў. Нельга проста, у мяне бацька быў чыноўнікам, значыць, я таксама буду чыноўнікам. Не, ідзі, сынок, здавай экзамены, калі ласка. Атрымаеш 5, будзеш нармалёвым. Не атрымаеш 5, не будзеш нармалёвым. Вось, дарэчы, гэтая сістэма зараз таксама ў нейкім выглядзе засталася ў Кітаі. То есть прамая сувязь між добрай адукацыяй, між нармалёвымі экзаменамі і становішча ў жыцці. Тады гэта працавала час ад часу. Агульна, фармальна, так мала сябе. Разумела, што нейкія карумпаваныя часы, нават самыя квітучыя, знаходзіліся людзі, якія абміналі гэтую экзаменацыю, якія не здавалі, якія там ўсё ж такі таксама былі праблемы, што, калі, напрыклад, селяніну, каму лягчэй здаць добрую экзаменацыю? Селяніну, які там 9-е дзіцё ў сям'і, якую трэба пахаць увесь дзень, які не мае ні сродкаў, ні жадання можа мае, то есть ні сродкаў, ні фінансаў, каб рыхтавацца да гэтых экзаменаў, або сыну гэтага ж самага чыноўніка, у якога шмат вольнага часу, у якога ёсць багаты бацька, які можа яму там правінцаваць нейкага настаўніка і падрыхтуе гэтага сыночка да экзаменаў. Сапраўды ўсё-такі гэтая стратыфікацыя, гэта падзяленне між класамі, тут праяўлялася. Таму у гэтым плане мадэль экзаменацыі, тое, што ўсе людзі маюць здаваць экзамены, каб патрапіць на адміністратыўныя дзяржаўныя пасады, тут у яе быў промах. Але ўсё ж такі гэта міністэрства па кадрам, яно спрабавала як-нейк гэта вырашыць. Але ж яно было створана ў першую чаргу дзеля таго, каб выбіраць людзей лаяльных да імператару. Бо, памятаем, Хунну, ён быў першы імператар са сваёй дынастыі, таму яму трэба зрабіць было нейкую почву, нейкую, глебу для таго, каб апарат не супрацьстаяў яму і яго сыну. Далей. Міністэрства даходаў таксама. Ўсё ж такі даходы гэтыя, разумела, падаткі і распределение зямлі і таксама стварэнне нейкіх падаткавых рэйтынгаў. Разумела, дзеля чаго. Далей. Трэцяе міністэрства рытуалу. Таксама вяртаемся да Канфуцыя, вяртаемся да даосаў. Рытуалы — гэта значная частка ў кітайскай традыцыі. Усё супраць проста рытуал, гэта значыць нават нешта большае, чым у еўрапейскай традыцыі. Нават калі ў еўрапейскай традыцыі мы разумеем, што так, гэта нешта такое сімвалічнае, але штосьці прыносячае, то ў кітайскай традыцыі рытуал, ён мае большае значэнне. Рытуал азначае, што мае быць. Гэта зроблена па рытуалу, значыцца, гэта зроблена правільна, як належыць. Таму гэта міністэрства займалася тым, каб рэчы выконваліся, як ім належыць. Сапраўды, іх галоўная мэта даследаваць было нейкім такім рэлігійна-філасофскім сэнсе, але ж таксама яны даглядалі сферы за гэтым. То есть, не ведаю, калі там чыноўнікі штосьці там баламуцяць, нешта дрэннае вытвараюць, яны гавораць: ай-яй, гэта не па рытуалу, і даносяць імператару. Таксама міністэрства рытуалу займаліся адукацыяй людзей. Цікава. І таксама займалася знешняй палітыкай. Вось так. Асабліва сістэмай даннікаў, але якая прыме росквіт ужо пры сыне нашага імператара Хунну Юньлэ. Пра яго потым. Чацвёртае міністэрства, міністэрства вайны. Тут понятно. Армія, лагістыка, генералы, всякае такое. Пятае міністэрства справядлівасці. Суды, законы, кодексы. І апошняе міністэрства працы, трудоў. Публічныя работы,
аброк, так бы мовіць, ну, то есть падаткі ў выглядзе працы, то есть заўсёды як бы у ўсходняй Азіі таксама акрамя просто звычайных падаткаў або у нас як у Еўропе там што таксама воінскай павіннасці была яшчэ павіннасць працавая, то есть да цябе прыходзіць чыноўнік там раз у год і гаварыць так, все ведаеш, зараз ідзі, калі ласка, і працуй, вось мы будзем будаваць канальчык. Гэтае сведчанне аб, ну, арганізаванасці грамадства, бо каб гэта справді сапраўды трэба гэтая пара чыноўніка, вось гэта адзін з шматлікіх яго бонусаў. І ты ведаеш, што ты проста ідзеш не працаваць, ну не якога там дзядзьку, там не проста нейкія там піраміды будуеш, каб твайго імператара крута захараніць, але гэтым таксама займаліся, ну будавалі, канешне, піраміды, там всякія арміі з гліны і так далей, але ж все ж таки, ты разумеў, што ў выніку усе гэтыя інжынерныя праекты, ірыгацыя, канальчыкі, всякія акведукі, всякія дарогі, гэта дзеля цябе самога будуецца. Ты як бы браў пад казырок і ішоў будаваць дарогу, і вось як бы такі падаткі у выглядзе як бы без прамежутачных элементаў. То есть просто ты не плаціш рысік, каб потым з гэтага рысіка парфінансавалі пабудову дарогі, а ты сам ідзеш і будуеш дарогу. Практычна, крута. Як бы ўсё ж такі кітайцы, яны інжынеры вялікія ў гэтай справе. Таксама быў устаноўлены цэнзарат. Ну, як бы, міністэрства праўды, магчыма казаць. Ну, гэта не было міністэрства, ўсё ж такі, проста быў аддзельны такі орган цэнзарат. Паліцыя нраву, кантроль за мыслямі. Всё-такі гэта маральная паліцыя над усімі чыноўнікамі. Так, яны як бы ў думкі кожнага з як бы селянаў не лезлі, таму што селяне былі адукаванымі. Але ж калі селяне нават і былі адукаваны, то, мабыць, і лезлі, ўсё ж такі цікава паралелі прасочваць. Але ж вось гэтыя цэнзары, яны былі вандруючымі, яны як бы перамяшаліся паміж правінцыямі, яны як бы даглядалі, што там робяць адміністрацыя, яны ім даглядалі якраз на карупцыю, і калі яны знаходзілі ўсё гэта, яны аслалі рапорты імператару. То есть вось гэты цэнзарат, ён як бы не прэсу рэгуляваў, а менавіта паводзіны чыноўнікаў і адміністратараў. Карысна. І вось таксама камісія па вайне, па ваенных справах. Ну, як бы яна якраз кантралявала армію, і яна даглядала над генераламі ў правінцыях на всякіх памежных тэрыторыях. Ну так, яны працавалі якраз у сувязкі з міністэрствам вайны, але ж яны над іншымі даглядалі. То есть, калі міністэрства вайны яны займаліся над лагістыкай і, ну, можа, там нейкім распределеннем рэсурсу, так далей, але ж гэта, менавіта, яна займалася ваеннай стратэгіяй, менавіта болей такімі ваеннымі справамі, а не ваеннай эканомікай. Ну вось, ну і разумела, што наверсе ўсяго гэтага стаіць імператар, а ўнізе падчынёны. То есть такая вось мадэль. Здаецца, ўсё лагічна, ўсё дагледжана, ну і сапраўды. Таксама. І, ну як бы, дзякуючы гэтаму, цэнтральны сакратарыят ён за ўсім даглядаў, але ўсё ж такі так, у Хунну параноя была, таму што раптам замова, раптам што, і зноў жа 1380, і ён распускае гэты цэнтральны сакратарыят. І ён становіцца сам, вось, самым вярхоўным, самым аўтарытэтным чалавекам, і ён ужо сам, вось, даглядае над гэтымі ўсімі 6 міністэрствамі, цэнзаратам і ваеннай камісіяй. Тому так, зноў жа, аўтакратычнасць, цэнтралізацыя такая з боку Хунну. І з гэтых часоў імператар ужо кантраляваў сам 6 міністэрстваў. Так, ну, з цягам часу яны ўсё-такі атрымалі аўтаномію, але ж яно так было. Вось у яго часы гэта было такіх самых аўтакратычных перыядаў увогуле ў кітайскай гісторыі. Але затое вось, дзякуючы гэтай цэнтралізацыі, дзякуючы вось абрубанню непатрэбных дармаедаў, менш патрэбаў у фінансаванні і менш патрэбаў у падатках. І таму суадносна падаткі магчыма парэзаць. Бо ён памятаў, як шмат забіралі рысаў яго бацькоў, і на што гэты рыс ішоў, не на сапраўды, не на пабудову нейкіх дарог, не на фіксаванне канальчыка, не на перамогі Кітая супраць нейкіх варвараў. Не, ён як бы ішоў, каб пабудаваць вось катэджык у горах нейкаму адміністратару. Ён ішоў, каб там былі не 8 радаў танцораў, а 12 радаў танцораў у нейкага там
шкаляра і так далей. То есть ён бачыў, што вялікія падаткі гэта не варыянт, каб у цябе быў маленькі доход, але маленькія траты, і каб траты былі як найбольш эфектыўнымі. Нельга, каб дзяржава ела ўсё. Трэба, наадворот, каб дзяржава ела як менш, а аддавала як больш. Вось такі быў падыход Хунну. Бо ён памятаў, што вось зноў жа мы прасочваем, хто такі Хунну. Хунну гэта селянін. Вось дзякуючы гэтаму мы і разумеем, чаму ён зрабіў такія рэформы. Але мы вось тут шмат гаворылі там пра кітайскі адміністратыўны апарат, пра чыстку яго, пра чыноўнікаў усякіх, пра тое, што мы гаворылі пра мадыфікацыю яго і пра карэкцыю, але ж яшчэ ж не пагаворылі пра тое, а што ён увогуле сабе ўяўляў. Вось як кіраваўся Кітай цалкам. Вось. Таму магчыма зараз паглядзець, як кіруецца дзяржава. Вось у нас ёсць нейкая дзяржава, нейкае адміністратыўнае аддзяленне, і штось там адбываецца. У нас таксама вось зараз ёсць там нейкі прэзідэнт, бо парламент, то есть нешта вярхоўнае, але ж аднаму чалавеку нельга даглядаць за ўсё зямлёй. Немагчыма проста. Таму што зямля занадта вялікая, тут да цябе вось сапраўды калі ты там возьмешся, то усе да цябе пачнуць бегаць, як бы выбачаеце, там у сяле такім-то пачаўся пажар, ой, а вёсачкі такой-то там потоп, таму што немагчыма, на ўсіх часу літаральна не хопіць фізічна. Таму табе трэба нейкія дапаможнікі, якія разам з табой будуць дапамагаць табе кіраваць зямлёй. Зараз мы гэта вырашылі, што так, у нас ёсць як бы вярхоўны парламент, там вось вярхоўнае нешта, пад ім знаходзяцца нейкія чыноўнікі, якія адпавядаюць за адміністратыўныя аддзяленні і так далей. То есть як бы хтосьці кіруе нейкімі вобласцямі, у вобласцях там ёсць падвобласці, там далей і да раёнаў, і да падраёнаў, і да мэраў і так далей. То есть у нас ёсць такая прыгожая лесвіца, на кожнай з гэтых лесвіц, на кожных з пастоў ёсць чыноўнікі, і чыноўнікі штосьці там робяць, там даглядаюць за зямлёй, і калі яны там дрэнна спраўляюцца, то іх як бы вымаюць, і калі яны добра спраўляюцца, то іх там не вымаюць, але там павышаюць і так далей. Прыкладна такое ж самае было ў Кітаі. Яно не працавала так добра і выбітна, як зараз, бо зараз як бы мы ўжо як на цывілізацыйнай стадыі еўрапейская цывілізацыя 1500 гадоў як бы развіваецца, так далей, яшчэ там рымскі досвед, усё такое, рымска-грэцкі, таму вось мы Еўропа перайшла усе гэтыя досведы з феадалізмам, як бы калі зямля належыць чалавеку, з'яўляецца спадчынай, далей там з рэспублікамі, з тэакратамі, усё гэта, і Еўропа прыйшла як бы да такога, а потым і распаўсюдзіла на ўсе краіны свету. У Кітаі такая ж ідэя, што зямля мае быць дзяржаўнай, як бы дзяржаўнай, не імператара, але зямля належыць дзяржаве, то есть канцэпт дзяржавы проста. Там гаворыцца, што дзяржава і імператар гэта раздзельныя рэчы. Як бы дзяржавай кіруе імператар. Дзяржава не з'яўляецца ўласнасцю імператара. І зямля, якой кіруе чыноўнік, не з'яўляецца ўласнасцю чыноўніка. Прыкладна тое ж самае было ў Рымскай імперыі і потым у ўсходняй Рымскай імперыі, там вось з Юстыніянам, з палеолагамі і так далей, але ж там было па-іншаму, ўсё ж такі там былі ўплывы там вось гэтых всякіх кланавых гульняў, сем'яў і так далей. Але ў Кітаі вось гэты канцэпт таго, што мае кіравацца, а не быць ва ўласнасці, як было ў той жа час у Еўропе, у арабскім свеце, да, паўсюль. Зямля паўсюль была ўласнасцю, але ў Кітаі за вось непрерыўнага развіцця палітычнай ідэі аж з бронзавага веку, у Еўропе, сапраўды, вось непрерыўнае развіццё пачынаецца вось з 6 стагоддзя нашай эры пасля падзення Рыму. Бо як бы бронзавае стагоддзе падзення, антычнасць, позняя антычнасць, падзенне вось з ранняга сярэднявечча наша палітычная думка непрерыўна развіваецца. А ў Кітаі не было такіх вялікіх падзенняў. Вось як з'явілася тая дынастыя Джоу, так, яна была ў раздрабленні, так далей, але не было такіх цёмных часоў, як было ў Еўропе. Не, таму палітычныя думкі заўсёды там цыркуляваліся і так далей, таму яны тое, што ў Еўропе антычнасць, вось у гэтыя часы вынайшлі такі канцэпт, як адміністрацыя. Што ж гэта такое? Зноў жа, як у нас, то есть дзяржава, Кітай вялікі, Кітай аграмезны проста па меркам тых часоў. Таму што вось калі ў нас сярэдні памер там дзяржавы ў Еўропе дзесьці як прыкладна зараз Бельгія або Нідерланды, то есть
невялікі, ну сапраўды дзяржавы, то есть мы не бярэм вось вялікіх свяшчэнных рымскіх імперый там, таму што зноў жа васалы яны самі з'яўляюцца дзяржавай. Яны просто прыносяць клятву вернасці, але ж сапраўды уласнікі зямлі і там тыя, хто робіць законы, гэта і былі тыя васалы. Вось памер гэтых васалаў і там незалежных дзяржаў, якія малі мала васалаў, ён прыкладна быў там, ну, Бельгія, Нідерланды, там у развітым сярэднявеччы там перайшло там да тэрыторыі сучаснай Румыніі, там Польшы, Беларусі, вось так далей, пакрупней. Таму што цэнтралізацыя, яна не была настолькі развітой, а Кітай, яна была развітой, таму Кітай вось распрацаваў свой унікальны адміністратыўны апарат. Зноў жа, вось ступенечкі гэтыя, вось дагледчык за вёсачкай, дагледчык за графствам, дагледчык там за прэфектурай. І гэты адміністратыўны апарат працаваў зноў жа па ступенечкам, як у нас ёсць зараз. То есть быў чыноўнік у вёсачцы, ён як бы даглядаў за вёсачкай, далей, вышэй, ішоў там чыноўнік, які даглядаў за графствам, ну, по еўрапейскім графствам, па-кітайскі яно называецца па-іншаму. Вось у гэтым графстве шмат вёсачак, усе як бы чыноўнікі прыходзяць да яго. Далей ёсць чыноўнік над чыноўнікам, які даглядае там за прэфектурай, якая шмат графстваў і так далей, і так далей. І вось у нас у самым вышыні імператар. Таму вось, і кожны з гэтых чыноўнікаў ён не маў зямлі ў сваёй уласнасці. Кожны з гэтых чыноўнікаў, каб стаць чыноўнікаў, маў здаваць экзамены, каб дагадаць сваю прыгоднасць. Як бы, зноў жа ўспамінаем Канфуцыя, яго прынцып, што трэба як бы усе дастаткі, усе як бы уладу даваць па дастоинству, а не па спадчыннасці. Бо як бы мы што, варвары нейкі? У варвараў, у нейкіх варвараў як бы поўны штаб увогуле. Усюль у варвараў прынцып спадчыннасці зямлі і прынцып спадчыннасці ўлады. А мы цэнтральная дзяржава, мы цэнтральнае каралевства, мы сярэдзіннае царства, таму не, у нас маюцца здавацца экзамены. Але зноў жа, мы з вамі абмяркоўвалі, якія мінусы гэтай сістэмы. Таму што экзамены, доступ да экзамену, да падрыхтоўкі да гэтых экзаменаў быў нераўнамерны. То есть шансаў здаць экзамены у нейкага там сына чыноўніка або там у нейкага сына звычайнага селяніна былі вельмі розныя і не ў пользу селяніна. Нават калі селянін быў разумней, маў цікавасць, маў нейкі талент, у адміністрацыі даглядання за зімой ўсё ж такі яму было амаль што немагчыма ў цяжкія часы здаць гэтыя экзамены. Стараліся падтрымліваць, каб на гэтых экзаменаў не было спісванняў, карупцыі і так далей. Зноў жа, всякіх гэтай міністэрстве супраўды стваралася міністэрства, каб даглядаць, каб спецыяльна на экзаменах ніхто не спісваў, ніякай карупцыі, ніякіх узятак не было. Працавала ў добрыя часы, у дрэнныя часы не працавала. Таму так, ўсё ж такі Кітай, ён распрацаваў гэты апарат і над гэтым жыў. Таму у нас варлорды нейкія, атаманы ў добрыя часы не з'яўляліся толькі на акраінах імперыі, таму што там гэты апарат было внедрыць цяжка, таму што вось сёння у нас есть гэтая земля, заўтра прыйшлі качэўнікі, адбілі, паслязаўтра мы яшчэ раз адбілі, таму вось на акраінах імперыі, на правінцыях, якія яшчэ не цалкам прымаюць нашу ўладу, ставіць гэты апарат вельмі цяжка і вельмі затратна. Таму ўсё ж такі мы перададзім гэтыя правінцыі нейкім атаманам, таму што, ну, а што там з іх магчыма ўзяць? На захопленых правінцыях падаткі добра не плацяцца, суадносна вельмі шмат аб іх клапаціцца, ну, не трэба. Таму вось, у нас у Кітаі ёсць такая адміністратыўная сістэма. Яна падобна на рымскую сістэму, але ж яна разлічана на вялікія маштабы, зноў жа, это мільёны квадратных кіламетраў, таму суадносна памер і якасць даглядання за яе іншай. Таму вось ужо на гэтай глебе магчыма зразумець, чаму было так трэба даглядаць за гэтым апаратам чыноўніка. Чаму ён увогуле патрэбен быў, таму што, ну, сапраўдны нейкі, добра, імператар і яго соратнікі, яны, ну, не маглі ўвогуле вось ад поўні Кітая, вось паўднёва-кітайскага мора да Жоўтага мора, да Туркестана, яны не маглі цалкам за гэтым даглядаць. Гэта трэба было тысячы людзей, дзесяткі тысяч, каб яны ў кожнай вёсачцы сачылі, каб усё гэта. І зноў жа, кітайцы, яны
камунальныя. Яны жывуць у грамадствах, таму што, урадлівасць у рэгіёну вялікая, зноў жа, гэты рыс, хуанхэ, янзы, яны прыносяць вельмі шмат ежы. Гістарычна склалася, у ўсходняй Азіі шмат людзей. Суадносна, калі людзей шмат, у іх таксама прынцып пабудовы грамадства, які разлічваецца на нейкую агульнасць. А калі у вас шмат людзей, дзякуючы гэтаму вы можете зрабіць вялікія праекты і губляць гэтую магчымасць, пажадана не трэба. І таму гэты чыноўнікі таксама маюць даглядаць не толькі эфектыўна збіраць падаткі, але ж таксама кіраваць людзьмі, каб яны там якраз ішлі пабудаваць дарогі і так далей. Чыноўнікі над чыноўнікамі патрэбна дзеля таго, каб яны даглядалі, а куды трэба будаваць дарогу, а як трэба, а дзеля чаго трэба, як тут гандаль. То есть макрасвет і мікрасвет тут вельмі складаны. Трэба сапраўды атрымоўваць адукацыю маральную, каб карыстацца прынцыпам на месцы. Да цябе прыйшлі два Васілько і нейкі Васі. І таму яны спрачаюцца між сабою, хто правы. І ты чыноўнік, а да каго яшчэ? Бліжэйшы суд, да яго там 200 кіламетраў піліць, таму што гэта нейкая вёсачка ў гарах. І табе самому трэба вырашаць. А як вырашаць? А Канфуцыя чытаў? Калі чытаў, то можаш вырашыць. Можаш прыйсці там усіх распіхаць і казаць: так, па маралі Канфуцый казаў, што бацьку трэба паважаць, таму ты, Васі, не праў. Калі ласка, не данасі да тату, інакш мы цябе павесім. Вось такія справы. Таму і таксама адсюда выплывае, што гэты адміністратыўны апарат вельмі шмат ядзе грошай, сапраўды вельмі шмат. Уяўляеце, што для сябе значыць, каб усіх гэтых чыноўнікаў карміць і каб таксама іх не забяспечваць. Таму што яны чыноўнікі можуць казаць, што а мы разумныя, вучыліся, а гэты сяляне не вучацца ўвогуле. Значыць, нам трэба нейкія матэрыяльныя благі. Яны проста кушаюць рысік кожны дзень. Я там хачу утачку кушаць, я хачу там не толькі сабача кушаць, але і парасё там час ад часу пакушаць. Таму яны яшчэ для сябе патрабуюць нейкага звыш. Таму затраты на гэты апарат вялікі, і калі ён распаўзаецца, і калі не выконвае свае задачы, правінцыі прыводзяцца ў нейкі хаос, без кааперацыі немагчыма вялікія грандыёзныя праекты, як той самы вялікі канал. Вось гэтыя вялікія інжынерныя кітайскія праекты, яны немагчымыя без кааперацыі і без нармалёвай працы бюракратычнага апарату. І калі ён нармалёва не працуе, як гэта было пры позняй юань, то ўсё ўвогуле дрэнна. І таму было неабходным з боку Чжу Юаньчжана, той жа Хуну, то есть зарашні імператар дынастыі Мін, штосьці з гэтым зрабіць. І ён зрабіў, і атрымалася на яго час вельмі добра і эфектыўна. Спадзяюся, гэта было карысна, як неяк прынесла разумнасці ў гэты аспект. Таму прынцып, дарэчы, кіравання зямлёй менавіта як уся зямля дзяржаўная, і менавіта прынцып адміністрацыі, ён распаўсюдзіўся на астатнія рэгіёны, бо памятаем, што Кітай гэта культурны гегемон у цэнтры у Азіі. І таму, напрыклад, тая ж Карэя, Японія ў раннім сярэднявеччы, В'етнам, усякія качэўнікі, якія былі блізкі да Кітая, яны паглядзелі на гэта і прынялі гэтыя прынцыпы кіравання. І таму знамітая мерытакратыя ў іх была. Вяртаючыся да Чжу Юаньчжана. Таму ён парэзаў гэты бюракратычны апарат, намагаўся зрабіць яго як наймага больш эфектыўным, а гэта значыць што? Траціць менш грошаў, а выхлап той жа. Значыцца, грошаў патрэбна менш, а вы ведаеце, што? Мы можам аблагаць падаткамі менш сялян усякіх. Чжу Юаньчжан бачыў, як у яго дзяцінстве зноў жа вельмі шмат аблагаецца падаткамі яго бацькі, таму ён паглядзеў на гэта і казаў, што не трэба, і зараз гэты селянін-імператар кажа, што сапраўды мы не аблагаем шмат падаткам селянінам, і таму сяляне плацяць толькі прыкладна 3% ад іх ураджая за падаткі. Гэта, вельмі мала. Для спраўкі, у той жа суседняй Японіі плацілі 2/3 ад ураджая на падаткі. Таму так. Зноў жа, дарэчы, як плаціліся гэтыя падаткі? Яны плаціліся не ў золата, магчыма, як падумаць, не ў усякіх там бумажных грошах, таму што сапраўды дынастыя Сун, пры юані яны выкарыстоўваліся, але ж не, яны плаціліся не ў паперавых грошах, але ж у тавары. У нейкай
ткані, у тканіны, у працы, ну, звыш працоўнай павіннасці, і у зерні яны плаціліся. Вось ты насабіраў рысік, вось 3% рысіка аддай. Здаецца, няшмат і вельмі крута з боку сялян. Але ж тут як бы ёсць адна цікавая дэталька, што сялянам трэба самім было перамяшчаць іх падаткі ў цэнтры іх збора. Гэта значыць, што трэба вось з вёсачкі піліць у там бліжэйшы вялікі горад, адкуль вось гэтыя падаткі далей падуць на перанакіраванне. І гэта час ад часу ў удалённых рэгіёнах, дзе дрэнная інфраструктура займала вельмі шмат сіл, моцаў і грошаў. І таму гэта прыкладна ў вельмі якраз аддаленых рэгіёнаў кошт гэтай транспартыроўкі для сялян перавышаў 7 раз гэтыя 3%. То есть яны у выніку па паперы яны павінны плаціць 3% ад іх ураджаю. Па практыцы яны плацілі 24% ад іх ураджаю. Вось. Таму так, значыцца, і нагадваю, чаму дзяржава як сакраціла на 3%, таму што яна парэзала бюракратычны апарат. Ну, як бы, вось было 10 чыноўнікаў, яны зрабілі так, вось гэты 8 чыноўнікаў не патрэбныя, заставім толькі 2. І ў вас трэба плаціць у 5 разоў менш грошаў. Ці гэта не цудоўна ўвогуле? Далей таксама Чжу Юаньчжан як бы быў вельмі не патрабавальным у сваім двары, таму як бы усякіх там вельмі праяваў багацця, улады, статуса ён увогуле не падтрымліваў, зноў жа, як селянін бывалы. Пра гэта, дарэчы, потым. І таксама заробак гэтых чыноўнікаў, ён быў у 5 разоў менш, чым сярэдні, параўноўваючы з мінулымі дынастыямі. Дынастыі Юань, Тан, Сун, вось, і гэтак далей. Толькі 20% як бы ад сярэдняй заробак. Это яшчэ ў 5 разоў менш. То есть, як бы, вось раней мы плацілі 100%, а зараз мы плацім 4%. Ці гэта не цудоўна ўвогуле. Таму так. Таксама пра непатрабавальнасць. Чжу Юаньчжан, ён або ўзяў Канфуцыя у руку і гаварыў, што так, ведаеце, чынушы ўсякія, вы амаральныя. Чаму? Вось, глядзіце, ёсць сяляне, яны галадаюць, а вы што робіце ўвогуле? Ты шоўк носіш. Ой, вы, у тебя шортики шоўкавыя, і ты такі ходзіш, выпендрывайся, а ну здымі. Не мазоль вочы, вось. Лепш прадай, калі ласка, гэтай шортики, накармі гэтага селяніна. Увогуле, праяву вось статуса, нейкай роскашы, яны былі забароненыя, таму што ён казаў, што нам трэба зрабіць дзяржаву, дзе ўсе роўныя. Як бы не ўсіх прынізіць, але менавіта зрабіць так, каб мінімум падняць за кошт як бы эліт. Як бы эліты, калі ласка, ўсё тое, што вам не патрэбна, як бы ты абыдзеся, вось у цябе зараз 4 маёнтка, вось 3, калі ласка, прадай, адзін застаў для сябе, і грошы з праданых вось накармі бедных. Таму што ён памятаў, што як ён сам хадзіў па вуліцам Нанкіна, калі ён быў бяздомнай папрашайкай, як яму дахадзілася галадаць, ён зноў жа хацеў, каб ніхто больш такога лёсу не испытаў. Бачыцца яго мінулае, вось, як шмат паралелей. І таму вось, ён гэта апраўдваў Канфуцый, таму што сапраўды, па Канфуцыю непатрабавальнасць і ўмеранасць гэтай дабрадзейнасці. І прынцып, як бы, што рабі, калі ласка, тое, што можаш, і атрымлівай тое, што трэба. І Чжу Юаньчжан, як бы ён яго дапрацаваў, казаў, што кожны патрэбен атрымаць тое, што яму патрэбна, кожны мае быць накормленым, у нас не будзе галадаючых, але ж, каб забяспечыць гэта, каб гэта было існым, нам трэба, каб кожны не атрымоўваў боль за того, што яму патрэбна. То есть, кожны патрэбен атрымаць мінімум таго, але не больш. Зноў жа. І таму так, маёмасць у эліт канфіскуецца. Таксама ён, зноў жа, перараспрэдзяляе зямлю, ён як бы бярэ ўсякія гэтыя маёнтачкі, зямельныя надзелы, якія гэтыя чынушы там ад'елі ў сябе падчас кіравання дынастыі Юань, ён як бы забірае, кажа, вам не патрэбна, сябры, вось у вас, вам дзяржава плаціць гэтыя там 2 кілаграмы, ну,
не 2 кілаграмы рысы на 3 дні, таму вам, калі ласка, вам хопіць. Калі ласка, аддайце вашыя палі. Вось ён аддае палі і аддае іх сялянам, бо ён як бы лічыць, што кожны чалавек мае маць свою землю, каб на ёй пракарміцца. Бо зноў жа, ён памятае, што яго сям'я, яна не мала ніякай зямлі. Яны арандавалі гэтую зямлю, і ён памятае, як гэта цяжка абыходзіла. Зноў жа, ён карыстаецца досведам мінулага, каб не дапусціць гэта зараз. Ну, ці не цудоўна? Таксама, ён нават выпускае законы легальныя, якія рэгулююць тое, што кожны клас павінен кушаць, насіць і будаваць. Ён кажа, што вось, калі вы сярэдні клас, калі вы чыноўнік, то ты, чыноўнік, не маеш пакупаць себе там маёнтачак у гарах у Ішаня з відамі на чайныя плантацыі і на горы, і на скалы. У цябе не можа быць там больш за 1 квадратнага метра шоўку. Чаму? Каб, першае, каб не выпендраваўся, каб не было статуса, каб як бы не зажыраўся, так мовіць. Па-другое, каб не было карупцыі, бо калі ў цябе ёсць шмат грошаў, але ты не можаш іх патраціць, паглядзеў на патрэбны заробак, ён разлічыў, што так, калі мы плацім гэтаму чыноўніку столькі год, то ён можа сябе максімум дазволіць купіць гэта і гэта. Вышэй за гэта, значыць, ён дзесьці падвароўвае. А калі ён падвароўвае, то калі мы забаронім купляць рэчы даражэйшыя, то тое, што ён падвароў, ён не можа скарыстаць. Таму што адразу будзе бачна, што ён грошы гэты ўзяў. То значыць, ты грошы можаш там атрымоўваць, але патраціць іх не можаш. Значыць, карупцыя гэта мае зменшыць. Ну ўжо, канфуцыянства ён гэта абасноўвае, і сапраўды прычына гэта супраць карупцыі. Ну і зноў жа, каб кожны клас эканоміў і як бы перадаваў ўсё самым бедным слаям насельніцтва. Таксама ён узяў рукі Канфуцыя, паказаў кожнаму і казаў, што вось глядзіце, гэта Канфуцый. Ён гаварыў, што каб нам забяспечыць парадак у грамадстве, каб нам забяспечыць нашу каштоўнасць, нашу гармонію, каб нам забяспечыць наш ідэальны свет, каб нам забяспечыць эту вёсачку шчаслівую, у якой будзе жыць кожны кітаец, нам трэба, каб кожны ведаў яго месца, каб ён не зажыраўся, але каб ён не галадаў, і каб кожны жыў з тым, што мае, і каб тое, што ён мае, забяспечыла яго патрэбы цалкам. І таму вось, у яго ідэале эканоміка мала быць па дабрадзейнасці, па маралі, а не прафітабельнай. Ён гаварыў, што так, у маёй дзяржаве кожны будзе накормлены. Як гэта забяспечыць? Каб у маёй дзяржаве, як бы так бы мовіць, не было тоўстых людзей. Ну, выразна. То есть, як бы вось, ён паспрабаваў сапраўды зрабіць нейкі сацыялізм 14 стагоддзя. Вось такі вось цікавы чалавек. Здаецца, селянін, але ж які размах ідэй. Вось як бы ён і гэта ўсё не казаў, што вось, ага, як бы мы зараз заберем вас усё і аддадзім усё сялянам. Ён як бы разумеў, што цалкам гэта зрабіць будзе немагчыма, але ж ён спрабаваў гэта рабіць і рабіў гэта асцярожна, з разлікамі. То есть гэта не нейкі неадукаваны селянін, але ж сялянскія ідэі яго прысутнічаюць, але розум у яго імператарскі, бо ён гэта дабіваецца не проста імператарскімі указамі і так і казаў, але гэта будуе мадэль, каб гэта забяспечыць і каб не браць крэдыты. Зноў жа, каб панізіць падаткі, трэба панізіць расходы. Каб сапраўды, каб людзі былі не галоднымі, трэба, каб нам гэтыя всякія рэсурсы ўзяць адкуль. То есть ён, акрамя таго, што ён марыў, ён таксама разлічыў, як гэтыя мары прывесці ў жыццё. Таму гэта, унікальны чалавек, сапраўды, рэфарматар, але ён кіраваўся вось такі ідэямі утопіі, ідэямі таго грамадства, якое ён не атрымаў, але аб якім ён заўжды марыў. Ідэя таго грамадства, у якім кожны будзе роўны, кожны будзе насычаны, кожны будзе добрым, маральным і дабрадзейным. І таму, каб адпавядаць гэтай мэце добрай эканомікі маральнай і непрафітабельнай, ён таксама ўводзіць такую сістэму, як лідзя. Што гэта была сістэма? То есть, гэта было, зноў жа,
сацыялачкай Кітаю 14 стагоддзя. Што гэта значылася? Ён як бы верыў, што вось гэтая вёсачка, яна была не толькі вось проста ў яе цвеце рысік, яна не дае шмат грошаў, каб там на двары, але каб яна проста добра жыла, але яна была самадастатковая. Што гэта значылася? Ён верыў, што вёска сама сабой можа кіраваць. Так, ёсць там нейкі чыноўнік, каб ён гаварыў, што так, ведаеце, ідзіце, калі ласка, будаваць вялікі канал, бо вялікі канал зробіць на блага ўсім. То есть, патрэбен быў нейкі кіраўнічы элемент, каб як бы мабілізаваў гэту вёску на вялікія інжынерныя всякія праекты. Але ж ён верыў, што на кожнадзённым узроўні вёска сама сабе можа забяспечваць і самой сабой можа кіраваць. Не трэба нейкі там сярэднія звенья, там чыноўнікі і так далей. Не. Ён верыў, што вёска можа сабой кіраваць без бюракратыі. Як бы гэта, дарэчы, ідэал, але ён трошкі канфліктаваў зноў жа з тым канфуцыянствам, таму што канфуцыянства гаварыла, што выбачайце, вёскі, канешне, добра, але ж калі сюды прыйдзе адукаваны чалавек, які будзе вырашаць гэтай кожнадзённыя праблемы, гэта будзе ўвогуле цудоўна. Таму адмаўляцца ад цудоўнага, неяк не па канфуцыю. Але ж, прагматычна і папулістычна. Чжу Юаньчжань, ён у першую чаргу быў селянінам, а потым канфуцыянцам. Да і дарэчы, калі ён усё ж гэта рабіў, то мы памятаем, што кітайцы не палітэісты, таму ён, калі яму патрэбна, то ён вось зараз махае кніжачкай з канфуцыем. Калі патрэбна, то вось зараз дастае за пазухі там будызм і тыча цябе ў твар будызмам і так далей. То есть, як бы, ці сапраўды ён быў вельмі там адданым канфуцыянцам, магчыма паспрачацца, але ж ён карыстаўся гэтым дзеля таго, каб апраўдаць свае рэформы. Таму так, лідзя. Што ж гэта такое? Гэта сацыялачка. І таму гэта было зроблена дзеля таго, каб балансаваць усе гэтыя нават на ўзроўні вёскі, рэсурсы, каб кожнаму ўсё засталося. Это значыць што? Кожны двор збірае свае падаткі і адсылае іх у сталіцу. То есть, як бы, не трэба там нейкага бюракрата, каб ён прыйшоў да табе і лічыў там кожную рысінку і казаў, што так, вось гэтай рысінкі табе трэба аддаць. Не, ты вось па сваёй маралі, па свайму разуменню, як бы табе казалі аддаць 3 мяшкі, 3% ад свайго ўраджаю рысу. Ты аддаў. Усё. Як бы гэтая сістэма маральная, дабрадзейная. Але ты ведаеш яшчэ, што? Вось ёсць, сапраўды, кожны працуе для сябе, вырошчвае сябе ежу і есць сваю ежу. Ніякага элемента. Як бы, кожны працуе, кожны есць, але ж ёсць як бы людзі, якія не могуць працаваць. Састарэлыя людзі, вось, актагенарыя, інваліды, яны ж таксама людзі. Ім же таксама трэба есці, ім же таксама трэба штосьці рабіць. Але яны не могуць вырошчваць ежу. І што з гэтага? А гэта значыць, трэба ім даць ежу, бо мы яшчэ, як бы, кітайцы, мы самая лепшая нацыя на зямлі. Таму трэба адпавядаць нябёсам і рабіць тое, чаго ў варвару няма. Трэба рабіць нейкі прагрэс. Значыцца, у гэтай лідзе заключалася тое, што вось старыя людзі і інваліды, яны атрымоўвалі ад дзяржавы вось нейкія пайкі ў выглядзе мяса і віна. А вось папрашайкі, людзі, якія не можуць таксама звычайна жыць у такой ідэальнай вёсцы, ім давалася ежа, адзенне і дом. Якраз тое, чаго так не хапала самому Чжу Юаньчжану, калі ён быў папрашайкай. Зноў жа, гэта што? Гэта ж сацыялачка. Тое самае, што і зараз. Але ж 600 гадоў таму. Таму вось, калі нават думаем, што так, але ж тыя часы, насамрэч тыя часы не так і далёка па ўзроўню арганізацыі, як зараз. Так, адносна, але ж калі паглядзець па гэтым аспектам, вельмі прадвінута. У параўнанні, так мовіць, з іншымі рэгіёнамі. Таксама, гэтая сістэма лідзя, яна арганізавала гэтай вёсачкі, то есть 110 двароў арганізуюць лі, а потым гэтыя 10 лі утрымліваюць 10 дзя. Зноў жа, каб гэтай ступенечкі, больш ступенечак, больш канкрэтыкі, лепш цякуць падаткі. Вось дзякуючы гэтаму падаткі збіраюцца, ідуць у дзяржаву, і дзяржава накіроўвае гэтыя падаткі, каб усе абяздоленыя малі сваю ежу. І зноў жа, вось ідэал. Вёсачка, якая падтрымлівае сама сабе, але дзе няма абяздоленых.
усе ядуць, усе п'юць, усе жывуць. Усё па маралі, усё па Канфуцыю. Ніхто не галадае. Ідэальнае грамадства. Таму вось, але каб гэта спраўдзіць, вось, Хуну бачу, што вось гэты камфорт, гэты роскаш, гэта карупцыя, гэта, карупцыя, вось, разбурэнне маральнае, разбурэнне фізічнае. Гэта не патрэбна, вось. Зараз ты еш сёння рысавае віно, так, рысавае віно, дарэчы, ён забараніў рабіць, бо, а навошта, выбачай, ты береш так шмат рысу, каб, потым вельмі, каб стаць весялей, і каб, вечара не прашу дарма. Што, выбачай, ты гэтым рысам, вось, бачыш таго папрашайку, у яго сёння пусты жалудак, а заўтра можа памерці. Аддай яму, калі ласка, рыс. Будзь цвярозым. Вось, у нас, ведаеш, у нас ёсць спецыяльныя фрукты, якія зроблены дзеля того, каб з іх рабіць алкаголь. Калі ласка, не марнуй на гэта рыс. То есть нават у гэтыя, здаецца, маленькія самыя праяўленні, і тут вось праяўляецца уталітарызм Джу Юаньжана. Ён таксама гаворыць, што, выбачайце, сады з кветкамі, навошта нам сады з кветкамі? Лепш давайце сады з гаронінай. І таму так, у пакоях яго сыноў, у маёнтках яго сыноў растуць не клумбы з кветкамі, таму што прыгожа, эстэтычна, гармонія, баланс, фэншуй. Не, там растуць гароніна, вось рысік расце, гарбузы ўсякія, таму што, а навошта марнаваць зямлю? Тут растуць розы, а тут магло расці тое, чым бы ты накарміў таго папрашайку. Зноў жа, уталітарызм, каб кожны маў ежу. Каб кожны маў мінімум для пражывання. Таму у гэтым сэнсе ён пабудаваў дыктатуру маралі, так бы мовіць. І гэта мараль стваралася вось з прастаты, што дзяржава накормлівала людзей, яна вся гэтая роскаш, яна была прыступленнем, яна была недазволенай, а што дабрадзейнасць, менавіта сам рытуал, ён прынясе гармонію да дзяржавы пад нябёсамі. Менавіта дабрадзейнасць, яна прынясе тое, чаго мы не малі пры юані. Юань крута, гандаль, культура, эстэтыка, будысты, вось гэты індыйскі ўплывы змагаюцца там тыпу з персыцкамі. Вы ведаеце што? Гэтае мастацтва, яно нішто не значыць, калі у вас яшчэ людзі ёсць, якія галадаюць. Я галадаў, ты малюнкам не можна карміць чалавека. Вось, уталітарызм і дабрадзейнасць, рытуал на першым месцы, потым усё астатняе. Вось, гэта яго рыторыка. І, дарэчы, за гэтай рыторыкі ён, зноў жа, пачаў паварочвацца да ізаляцыянізму, таму што ён бачыў, што юань, касмапалітанізм і так далей, але зараз не, зараз мы новая, мы ізаляцыя. Мая ідэал — гэта цалкам аграрная эканоміка, цалкам тое, што вось, а астальныя элементы яны такія дадаючыя. Вось гандаль прыкольна. Далей, што яшчэ там? І іншыя аспекты прыкольна, але аграрнасць — гэта тое самае, гэта самае галоўнае. Зноў жа, мы бачым селяніна ў ім. І акрамя гэтага, эканоміка, дарэчы. А як ён спраўляўся з эканомікай? Мы меркавалі пра гэты рыс, падаткі, а ў чым яны, дарэчы, плаціліся? Дык вось пра валюту. Як мы памятаем, у Кітаі ажно з дынастыі Сун з 10 стагоддзя былі ў хаду паперавыя грошы. Таму што Сун была тэхнакрат, увогуле там навука нейкую вышыню пайшла, і таму яны вынайшлі гэтыя паперавыя грошы, яны там спраялі гандлю, усяму такому. Дык вось ужо атрымоўваецца, колькі там 4 стагоддзя яны існуюць. Круто, прикольно. Але ў дынастыі Юань, з-за таго, што ў позняй Юань там за гандлёвага дэфіцыту, там за патрэбу вялікага ўдару ў грошах, там за падаўленне паўстанняў, за ваенных кампаній, на ўсё гэта трэба былі рэсурсы. І дзяржава думала, у нас сяляне паднялі паўстанне, таму з палову з іх мы не можам аблагаць падаткамі. Калі мы павысім падаткі ў іншай паловы сялян, яны таксама паўстануць. Дзе ўзяць грошы? Это сир, а што будзе, калі мы проста напячатаем больш грошай? Это
Да, Васілько, ты гений, мы будем печатать гроши, и мы будем самые богатые ў свеце. Ну, як вы здагадаліся, гэта не спрацавала, і проста ўвогуле інфляцыя паляцела вельмі высокая, таму вось падчас пачатку імперыі Мін, вось калі Чжоу Юаньчжан прыходзіць да ўлады, вось увогуле аўтарытэт гэтых паперовых грошаў нулёвы. Таму ён гэта бачыць, што паперовыя грошы яны ўвогуле ніяк не працуюць. Яны не могуць там нікога накарміць, яны там не могуць нічога даць. Але ж ён бачыць, што вось, дарэчы, вось рэч, якая не можа быць з інфляцыяй, якую ніхто не можа падделаць, якая можа быць нармалёвай, гэта што? Гэта рыс. І вось рыс, сапраўды прадукт, стабільна так, ён не вельмі хадавы, ён не вельмі прыспасоблены для гандлю, ты там шмат не пагандлюеш, ты як бы з Марокка сюды з рысам не прыйдзеш, і адсюль у Марокка з рысам не сыдзеш. Таму трэба грошы лишь вбачаць, і навошта нам гандаль? У мяне ідэал стварыць дзяржаву цалкам аграрную. Значит, гандаль не патрэбны, значит, ну, вось гэтым ліквіднасцю вось гэтых паперовых грошаў магчыма і пажертваваць, каб сапраўды неяк стабілізировать эканоміку з гэтай інфляцыі. І таму так, пераходзіць на натуральны бартары абмен вось рысам і тканінай, ну і прадуктам. Але ж пасля невялікага часу да яго прыходзіць саветнік і гаварыць, што гэта міністр. Это, канешне, круто, але ж гандаль, яна насамрэч карысная, і было б добра, калі б назад штосьці ўвялі, каб людзі гандлявалі між сабой не толькі рысам. Чжоу Юаньчжан думае, ён уводзіць такі эксперымент, каб з грошамі з меди. І, часткова ён таксама выпускае паперовыя грошы, але ж там за чаргі вось таксама няўдалых вырашэнняў, там, а давайте напішаем ваш грошаў, а давайте панізім утрыманне бронзу грошай, таму вось за гэтага ўсяго, якой бронзы, медзі грошай, за гэтага ўсяго зноў нават яго папыткі як-неяк там гуляцца з валютай, яны правальваюцца, і зноў жа ён адкатваецца да нармальнага, да звычайнага базавага такога, самага простага, да натуральнага абмену. Але ўсё ж такі у Мін у выніку такая дуальная эканоміка. Лакальны гандаль і падаткі, яны ў прадукце, але вялікія пакупкі, вось вялікая гандаль і экспарт і імпарт, ён засноўваецца на срэбры. Вось так вось. Так, Хун-У, ён лічыць, што гэта, найменшае зол. Так, яно простае, яно засноўваецца на эканоміку такую аграрную, і яно будзе лепш, чым такую замударную, але ўсё ж такі нестабільную эканоміку такую, нацеленую на экспорт. І таксама пра агракультуру ўсякую. Пасля паўстання чырвоных павязак, вось уся імперыя, яна была ў разрухе. Гэты вялікі праекты, вялікі канал, уся гэта інжынера, якая забяспечвала кітайцам нармалёвае, камфортнае жыццё. То есть, як ты мог там пайсці ў Нанкін, у Пекін, там дарожкі, ўсё прыкольна, канальчыкі, тое, але ж, жа, гэтыя разлівы жоўтай ракі Хуанхэ, гэтыя землятрусы, яны нікуды не сышлі, і трэба выпраўляць, іх наступствы. Юань былі занадта зняты, бо іх змяшчалі, і таму вось зараз на плечыма Чжоу Юаньчжана ускладаецца адказнасць, каб Кітай восстановіць пасля паўстання. І таму ён усё ж такі прадпрымае нейкія дзеянні, каб зноў жа перабудаваць, каб восстановіць наш аграрны Кітай. І што ён робіць? Ён восстанаўлівае вялікі канал, вось гэты велічэзны канал між рэкамі Хуанхэ і Янцзы. То есть, а навошта ўвогуле канал? Вось калі магчыма паглядзець на мапу, то мы бачым, што Кітай, на ім так шмат гэтых всякіх блакітных кропачак, гэтыя азёры, рачулкі, гэтыя ручайкі, яны ўсё цякуць. І вы ведаеце, вось каб вырошчваць рыс або там іншыя культуры, трэба вада. І калі б мы возьмем гэту вялікую колькасць вады з азёру і правядзем у кожны куточак гэтай плодороднай глебы, ведаеце, колькі мы рысам зможа сабраць? Это ж мы просто накормім кожнага бедняка ў гэтай краіне. Цудоўна, таму давайте, калі ласка, каб павялічыць наш прыбытак, каб павялічыць наш прыбытак рысу, мы будзем рабіць гэты інфраструктурныя праекты, каб, напрыклад, у сухі рэгіён, але з нармалёвай глебы правесці ваду, які ў іншых рэгіёнах будзе, мабыць, нашмат. І каб таксама яшчэ гэта робіцца з такой мэтай, каб всякія якраз разлівы рэк
ну іх наступствы зладзіць, таму што вось калі прыбывае вада, мы там актывуем всякія рэзервныя каналы, каб вось гэтая вада яна не пайшла таму вёсачку, не затапіла яе цалкам, але ж каб яна пайшла па канальчыку і там вось па бяспечным шляхам вылілася ў мора. Таму вось гэтыя усе інжынерныя шляхі, вось усе гэтыя інжынерныя праекты трэба будаваць. Таксама ён жа узгадвае міністэрства працаў, якая адказная там за всякія інжынерныя штукі. Ён як бы яму загадвае як бы утрымліваць у нармальным і падтрымліваць у нармальным стане дамбы, каналы, праліўчыкі усякія. Зноў жа, каб усё гэта працавала, каб калі зноў рака Хуанхэ разлілася, каб там дзесяткі мільёнаў не пагіблі і каб была нармалёвая ірыгацыя. І таксама Чжу Юаньчжань, ён адмяняе рабства. Не цалкам, але, ну, адмяняе. Як бы ён асвабаджае шмат вось гэтых сёрфаў, што па-ангельску завецца, ну, крапасных, вось ён асвабаджае, якіх якраз былі завязаны на гэтых арыстакратаў, вось на гэтай вялікія маёнтачкі, як бы гэта робіцца так. Адначасова з чысткамі ў арыстакрат, ён як бы іх асвабаджае, гаворыць, вось, ты раней служыў вось гэтаму клану, зараз ты незалежны, калі ласка, вось ідзі, вось твоя земелька, твой домик, ты ні за кім не завязаны, ты свабодны чалавек, працуй, плаці падаткі і жыві добра, як бы. Хай жа табе не прыйдзецца спытаць таго, што я спытаў у сваім жыцці. І таму вось колькасць незалежных сялян падымаецца ў імперыі, як бы абсалютная і працэнтная. І таксама, зноў жа, ён перараспрадзяляе зямлю да тых, хто будзе сапраўды на ёй займацца, то есть як бы нейкія спекулянты, гандляры, якія там вось, а давайте я куплю зямлю за дёшава і прадам за дорага. Не, вось як бы Чжу Юаньчжань гаворыць, што увогуле не, як бы вы можете гэта зрабіць з нейкімі там мастацтвам, з нейкімі там таварамі, але з зямлёй такое рабіць нельга. Зямля вам не тавар. Зямля гэта жытніца, і зямля гэта не прафітабельны рэсурс. Гэта рэсурс, каб карміць. Вы можете чапаць іншыя, але зямлю не чапайце. Зямля для тых, хто корміцца. І таму вось ён адымае зямлю ў гэтых крупных уладароў гандляроў і як бы перадае іх сялянам, якія сапраўды будуць карміцца гэтай зямлі. Таму вось, ну ўжо мы бачым таго самага Чжу Юаньчжана, які нарадзіўся ў вёсачкі Аньхой. І таксама манастыры. Ён бачыў, што даоскі, усякія будысцкія манастыры, яны былі, ну, паразітычныя. Яны былі такія багатыя, вось, як бы залатымі дахамі, там, з купаламі. Там і вось. І яны ўвогуле абжыраліся і не давалі людзям. Вось гэты манах мог вырошчваць шмат рысіка для ўсіх, але ён вырошчвае рысік толькі для сябе, там нешта моліцца. Увогуле, а хто ён такі? Ён мог зараз працаваць, каб накарміць гэтага бездомнага. Да што яго там, гэтая дхарма, бхарма. Калі ласка, дабрадзейнасць для нас усіх, гэта каб усе не галадалі. Ідзі, калі ласка, ты мой дарагі будыст, і пашы на палях. Таксама ён секулярызаваў шмат храмаў, ён перадаў землю фермерам, і таксама, ну, гэта не было ні ў якім разе атэізмам. Як бы не, Чжу Юаньчжань ўсё ж такі з вёсачкі, яго там было шмат паганскага ўплыву, таксама, як мы памятаем, сам быў у будыйскім манастыры, таксама на яго быў гэты ўплыў, але ж ён як бы бачыў, што гэта, што ён зараз не ідзе, тыпу, я ненавіжу будызм і даасізм, таму я буду адымаць у зямлю, як бы. Я, тыпу, не, я такі секулярызатар рацыяналіст, што прамух, не, як бы яго была іншая рыторыка. І ён бачыў, што гэта, што зараз трэба проста перараспрадзяліць зямлю. Ну і вось, атрымалася так гістарычна, што ў гэтых храмаў і манастыроў зямля, якую яны не апрацоўваюць, але якая магла б даваць ежу тым, каму яна сапраўды патрэбна. Таму як бы іх трэба проста дзеляць перараспрадзяленне зямлі і благаў, каб зноў жа дасягнуць таго самага ідэалу, каб кожная вёсачка ў Кітаі самая апошняя, там ад Ханбалыка да Гуанчжоу, там ад Туркестана да узбярэжжа мора, каб кожная вёсачка ў Кітаі была самадастатковая, каб у кожнай вёсачкі ў Кітаі кожны чалавек быў сыты, і каб усе жылі добра і памаралі. Вось. І таму мы бачым, што наш Худну, ён парадаксальны ў гісторыі. Ён як бы селянін, але ён кіраваў як стратэг. Ён сапраўды бачыў на вялікія абставіны, ён як бы перамог у грамадзянскай вайне, зноў жа. Ён
добры атаман, калі ён выйграў гэтую грамадзянскую вайну. І нават калі ён зышоў на трон, як бы не аддаўся матэрыялізму, але наадварот ён яго прэзіраў, нават калі ён яго атрымаў. Ён гаварыў, што не, у мяне быў дрэнны досвед, і я не хачу, каб хтосьці ўвогуле яго атрымаў. Ён як бы не давяраў элітам, але думаў надоўгу, таму ён цалкам не распусціў бюракратычны апарат. Ён разумеў, што ён патрэбны, таму ён яго зрабіў больш эфектыўна, каб ён не праядаў хлеб, але прынасіў яго. Таму ён, зноў жа, вялікі балансатар, балансіроўшчык. Ён, зноў жа, пераспрэдзяляе зямлю, робіць нармалёвую ірыгацыю, каб, зноў жа, вада, зямля, даасізм, каб усё гэта было ў балансе, каб інь і ян, усё было ў гармоніі. Вяртаць Кітай да гармоніі. Як бы ён зрабіў Кітай зноў гарманічным. Таму так, зноў жа, у зямлі пад нямёсамі, у паднябеснай зараз усё спакойна. Ён усё ж такі, думаю, наблізіўся да таго самага ідэала сваёй добрай вёсачкі, у якой ён так марыў патрапіць, але ніколі так і не змог, калі ён быў селянінам. Але зараз ён можа даць гэтую вёсачку яго падчыненым. Пра знешнюю палітыку і гандаль, як увогуле Чжу Юаньжэнь бачыў усё гэта. Справа ў тым, што зноў жа, як ён, гэты селянін звычайнай з вёскі, ён бачыў, што дзякуючы гэтым гандлярам увогуле ў Кітай занеслі чорную чуму, якая забіла яго сябе. Таму ён гэта, бачыў негатыўна ўсю гэтую гандаль. Ён як бы бачыў яе як маральна ўвогуле нізкай і дрэннай для соцыума. Таму ён як бы не давяраў гандлярам, таму што яны ўвогуле за пакс манголікі ўсякай. Вось за гэтага таго, што Кітай быў Кітай быў часткай сусветных гандлёвых шляхоў, за гэтага у яго цяклі ўсякія золата, з яго цякло срэбра, і таму гэты клас гандляроў, ён так ад'еўся, так атрымаў шмат палітычнай улады, што зараз прадстаўляў для Чжу Юаньжа нейкую пагрозу. Таму яго было ажно два прычыны не любіць. Нават ёсць трэцяя, таму што па канфуцыянству чалавек, які гандлюе, ён насамрэч не маральны чалавек. Таму што вось, які ідэальны чалавек па канфуцыянству? Звычайны селянін Васілько, які там сваю пахаю градачку, сапае, нармальны рысік вырошчвае, рысік кушае, паважае бацьку, кіруе сваімі сынамі і моліцца, і ўсё. Але, што такое гандляр? Што ён прыносіць грамадству? Ці ён вырошчвае рысік? Не. Ці ён есць рысік? Так. А на што ён пакупае рысік? Ён, значыцца, купляе сопку за 4 грошыкі, а прадае яе за 5 грошыкаў. А чаму ён увогуле прадае яе за 5 грошыкаў? Вось падумайце, калі ён купіў гэтую сопку за 4 грошыкі, то яна мае каштаваць 4 грошыкі. Адкуль ён адзін узяў? Ён проста ўзяў ды падмануў чалавека на 1 грошык, а потым на гэты 1 грошык дарма, вось ён корміцца падманам, ён падманвае людзей, павышае каштоўнасць сапраўднай тавары, і на гэтай павышанай каштоўнасці тавара, як ён скраў з кішэняў добрых нармальных працуючых селянінаў, ён на гэта ён есці. То есть гандляр гэта паразіт, які корміцца на спіне вось гэтых селянаў. І таму пажадана, каб гандлі ўвогуле ніякай не было. Дык вось, і з-за гэтага вось у канфуцыянстве ўвогуле шуканне вось да профіту, да нейкага прыбытку, яно цалкам амаральна. Вось і сама ідэя профіта, прыбытку, яна проста, гэта прызнак гардыні, гэта прызнак таго, што ты ставіш сабе ў абсалют, і ўвогуле не крута, і яна шкодзіць сацыяльнай гармоніі. Таму так. І з гэтым у галаве Чжу Юаньжану яго ёсць мэта зрабіць гандляроў менш уплывовымі, каб яны яму не шкодзілі ў палітыцы, каб яны супраць яго не падавалі паўстанні, каб яны не былі такімі амаральнымі, а то што яны. Таму вось, за пакс манголікі яны тут расквіліся, і трэба з гэтымі сарнякамі штосьці рабіць, якія тут распладзіліся. Таму ён на сапраўды такі гандлёвы цэнтр уздоўж узбярэжжа Кітая, ён налагае там велічэзныя падаткі, каб яны ўвогуле не змаглі прадыхнуць. І больш за гэта ён бярэ ўсякія гэтыя гандлёвыя сем'і і перасяляе іх адтуда, там дзесьці ўвогуле у горы кітайскія, каб яны не маглі гандляваць, а то зноў жа, а што яны ўвогуле робяць? А чаму яны там тыпу? Нельга так, гандляром быць амаральна, все, і так імператор казаў, я вам забараняю гандляваць. Это
Джу Стэтхэм, так бы мовіць. Так. І таму вось таксама, каб новыя гандляры таксама не зажраліся, ён таксама вводзіць ліміты на перамяшчэнне гэтых гандляроў, каб яны ўвогуле не бегалі па яго імперыі там і не манвалі сялянаў тут, там і сям. Вось таму ён гаворыць, што так, гандляры, вы, каб вандраваць больш за 58 кіlomeтраў, гэта 100 лей па кітайскім меркам, вам трэба афіцыйны дазвол на гэта. Таксама дакументы на ваше перамяшчэнне, яны маюць утрымліваць ваше імя і ваши таксама дэталі, каб усе ведалі, хто гэты за гандляр, якая яго працоўная кніжачка, якая ў яго гісторыя, характарыстыка і так далей. То есть, зноў жа, каб зрабіць гэту жыццё гандлярам як мага цяжэй, каб яны ўвогуле кінулі гэтае амаральнае дзела і ішлі там сапаць у сваю градачку. І таксама, дарэчы, падчас дынастыі Мін гэты канцэпт канфуцыянскі, які яшчэ быў уведзены, што ўвогуле 4 катэгорыі, менавіта чыноўнікі, сяляне, рамесленнікі і гандляры, вось гэта 4 катэгорыі, і вось самая ніжэйшая з гэтых катэгорыяў гэта і ёсць гэтыя гандляры, які прэзентуюць на грамадстве. І таму ён забараняе гандлярам удзельнічаць у экзаменацыях, вось у экзаменах, каб атрымаць нейкую пасаду. За гэтага, калі ты афіцыйны гандляр, то ты не можаш стаць чыноўнікам, таму ты вось не можаш выбрацца сваёй катэгорыі. Вось тебе трэба толькі вось ісці ў гэтую яго ідэальную вёсачку і сапаць там. І ён як бы бачыў, што у яго ідэальным Кітаі не будзе ніякіх гандляроў. Ён толькі аграрны і самапатрымліваючы. Яму там не надо гэты там ідэі туды-сюды, навошта гэта ўвогуле? Яму гэта не трэба. Трэба, каб кожны сидзеў дома, спакойна сапаў, і каб ніхто нікога не падманваў, каб не было паразітаў, але ж каб былі усе сытыя і ўсе шчаслівыя. Таксама цэнтралізацыя дзяржавы, яна дазволіла гэта ўсё ўявіць, каб кожны там гандляр там маў усе гэтыя дазволы, паперкі, ўсё такое. Дзеля гэтага вы уяўляеце, наколькі моцным патрэбен быць адміністратыўны апарат і як усё трэба зарганізаваць, каб гэта ўсё працавала. А гэта сапраўды працавала. Вось гэты гандаль, ён сапраўды становіцца такі меней развіты, замядляецца, вось гэты кітайскі, так бы мовіць, ядовы метабалізм, ён запавольваецца, там ўсё ж такі, таму уплыў і ўлада гандлёвага класу гандляроў, яна памяншаецца. Таму вось, ён усё ж такі дасягнуў сваёй мэты, ён прыбраў уплыў гандлёвага класу. І з-за гэтага, дарэчы, потым ён пяройдзе яшчэ да наступнага, ён увогуле забароніць усю знешнюю гандаль. Ён бачыў знешнюю гандаль як штосьці, адкуль ідзе ўсякія хваробы, бо памятаеце, вось менавіта з-за гэтага там з гэтага Туркестану, там, з гэтай сярэдняй Азіі на нас і прыйшло гэтая хвароба. Калі б мы ўвогуле нічога не прынялі з знешняга свету, не было б у вас ніколі ніякай хваробы, там, карон усякіх і так далей. Заўсёды тут жылі б добра нашымі вёсачкамі. Таму вось на кантакт са знешнім сусветам, асабліва за мора, вось, прыйдуць панавушыцца ўсякіх перцаў, потым прыйдуць да нас і ўсякія свае деструктыўныя ідэі будуць прапаведаваць. Да ну, таму вось, за мора ніхто. Ён увогуле казаў, што я не дазволю, каб ні адзіная дошчачка не праплыла ад Кітая там да іншай краіны. Таму так, сапраўды, парты барыкадуюцца, каб туды не выходзілі ніякія гандлёвыя караблі, не выходзілі ніякі, ўсё цалкам уже ў гандлёвых гарадах забаронена цалкам гандляваць. Это нават не проста там, типа, дазволена гандляваць у толькі адным кантоне. Не, нельга, нідзе ўвогуле нельга гандляваць. Таму вось, за гэтага таксама вось памяншаецца ўвогуле, зводзіцца да нуля увесь знешні гандаль. Але ж усё ж такі трэба неяк судзейнічаць з знешнім светам, таму што зноў жа па канцэпцыі нябеснага мандату добра, калі ў цябе ёсць такія дзяржавы, як даннікі, васалы Кітая, так бы мовіць. Вось калі да цябе прыходзіць і дараць падарункі, то есть вось прыйшоў з В'етнаму, прыйшлі да цябе, далі там перцу, або там далі спецыю і казалі, вось вы, кітайцы, вы самае галоўнае, вы якраз жонгуа, вы самая крутая дзяржава на зямлі. Крута, ты добры імператар, малайчынка. Прыйшлі там з Японіі, вось гэтай каралькі з астравоў Ваю, казалі, що Ніхон, вось дзяржыце ваш, як бы нашу тканіну.
Вось, і чым больш данікаў, чым больш у цябе гэтых ачывак, вось, як бы, мне, а вы ведаеце, а я зрабіў так, каб мне з Інданезіі прыйшлі. А вы ведаеце, увогуле плаваў туды, куды вы не плавалі, і мне оттуда даніны прыслалі. Вось, як бы, меруецца, як бы, у каго больш данікаў, вось. Калі у цябе больш данікаў, ты больш круты, як бы, такая вось канцэпцыя. Таксама было ў небесным мандаце. Таму вось, і Чжу Юаньчжао на гэта не забівае. Ён думае, што сапраўды трэба як-нейк гэта падтрымліваць і цалкам заліваць Кітай ўсё ж такі, ну, не варта. Таму ён ўсё ж такі прыймае даніну і ад Карэі, і ад Японіі, і ад паўночнага В'етнама, ад Дайв'ета, і ад Маджапахіта ў Інданезіі. Вось усё гэта ідзе таксама ў Кітай. Ну, гэты васалітэт, ён толькі фармальны. Яны не з'яўляюцца васаламі, яны не плацяць падаткі, проста Кітай прыходзіць, дарыць ім свае цывілізацыйныя падарункі, гаварыць, што мы галоўныя, а яны прыходзяць і дараць свае такія экзатычныя падарункі. Спецыі, там нейкія металы, тканіну і так далей. Ёсць як бы такі абмен і фармальны прызнанне васалітэта і кажа, што кітайцы самыя крутыя, самыя малайцы. Вось. Таму 70-е годы гэта стабільнасць і, зноў жа, набыванне глебы пасля паўстання чырвоных павязак і пасля дынастыі Юань. Вось за гэтую дэкаду імператар прывёў Кітаю як-нейк стабільны выгляд. І вось ужо 80-х гадоў пачынаецца новая вална рэформ, зноў жа там перагортвае цалкам гэты адміністратыўны апарат, там над гандлю працуе, вось гэты кодэкс выдае. Усё ж такі ў 80-х гадоў зноў жа там штосьці клапашыцца. Зноў жа чысткі, і ён вось гэтую пазіцыю канцлера ён увогуле, ну, то есть дапаможніка імператара, ну, прэм'ер-міністра, так бы мовіць, ён увогуле яе выдаляе, все, ўжо няма больш пазіцыі канцлера, і таму аўтакратыя павялічваецца. І з-за гэтага імператар, ён павышае кантроль свой над чыноўнікамі яшчэ больш, то есть аўтакраты, яшчэ больш аўтакраты, там цэлы просто таталітарызм ён будуе ў дзяржаве, каб павялічыць як бы назіранне над гэтымі чыноўнікамі і наказанне за карупцыю або нелаяльнасць. Таму, сапраўды, эфектыўнасць падачы падаткаў узрастае, таму што чыноўнікі не варуюць. Круто, але якім коштам? Так, дарэчы, сыны імператара. Што з імі? Сыноў імператара было сапраўды шмат, 9 мінімум, і таму ён як бы кажа, што мои сыны маюць быць нармалёва адукаваны, значыцца, мы будзем іх дасылаць на... Ну, а што значыць? Мои сыны калісьці будуць імператарамі або там прыбліжанымі імператара, значыцца, ім патрэбны нейкі досвед у кіраванні і пажыда на вайне. Таму што, ну, сапраўды, добры імператар мае добра кіраваць, але таксама і добра ваяваць. Таму ён як бы дае сваім сынам всякія рэгіёны каля пагранічча і гаворыць, што вось гэты ваш надзельчык, вось зараз вы тут самі сябе варлорды, атаманы і самі сябе кіраўнікі, там вось збірайце падаткі, нармалёва гэтым кіруйце і абараняйце землю ад качэўнікаў, ну або ад ворагаў, ад варвараў і таксама вось бейце варвараў. Таму вось і сыны так атрымоўваюць такую адукацыю практычную ў кіраванні і ваенным дзеле. І таксама, акрамя гэтага, ён ім дае такое стандартнае, нармалёвае, навуковае, канфуцыянскае адукацыю, бо, ну, як бы усе маюць, чаму б мы самі не малі. Таксама, акрамя гэтага, ён робіць такую штуку, што вось дынастыя яго імператарская, яна складаецца толькі з яго і з яго сыноў. Вось гэта усякія браты, сваты, зяці і так далей, яны не лічацца імператарскай дынастыяй, каб сакраціць максімалёва колькасць членаў дынастыі для того, каб было як мага менш прэтэндэнтаў на прыстол патэнцыйных, бо, ну, вы ведаеце, гэта часткова параджае праблему. Вось як бы яго ўнук будзе там імператарам, але потым прыйдзе там нейкі траёродны шурын там па лініі бацькі і кажа, а я таксама з імператарскага клану. Не, як бы Чжу Юаньчжао адразу гэта бачыць і гаворыць, што не, бо так увогуле нельга рабіць, таму вось імператарскі клан, ён такі кампактненькі, але утылітарны. Вось утылітарызм гэта такая адна з асноўных чэрт нашага рысаў Чжу Юаньчжао. І вось, дарэчы, нават у імператара трэба адмеціць два выбітных сынах. Першы, гэта самы першы сын, яго імператар, ну, па закону прамагенітуры назначае як бы спадчыннікам усёй імперыі, а таксама нам цікавы яго чацвёрты сын, прынц Чжуді, які, зноў жа, кіруе правінцыяй на поўначы, суадносна з з качэўнікамі, з кліматам там, і ён нас цікавіць, бо ён такі самы амбіцыёзны, самы адукаваны, такі самы нават адзін з самых прагрэсіўных сярод яго братоў.
І гэты чалавек, спойлеру, але ж ён стане такім імператарам, як Юнле, нават калі ён з'яўляецца чацвёртым у сваёй сям'і. Але ж, дарэчы, пра сыноў, вось як бы добра, імператар сталее, праводзіцца кампаніі, ён б'е там манголаў на поўначы, вось тыя самыя манголы, якія калісьці там кіравалі ўсю дынастыю Юань, яны там засталіся. Той же самы імператар зараз кіруе, так мовіць, паўночнай Юанью, таму што, ну, вось была цалкам Юань, Кітай плюс Манголія, засталася Манголія на поўначы, значыць, гэта паўночная Юань, і значыць, вось гэта імператар паўночнай Юані, Тымур, да яго прыходзяць кітайцы, б'юць яго, і праз год пасля адной з татальных бітваў ён памірае. Нечакана і ў загадачных абставінах. Ну што ж, але ж, дзякуючы кампаніям на поўначы, вось за вылазкам за вялікую кітайскую сцяну, якая ўжо тыя часы была пабудавана, падрабязней пра яе будзе ў наступным стрыме, яны захопліваюць вось, што зараз лічыцца прыморскім краем. То есть яны ўжо знакомяцца з такім народам, і ўжо нават яго часткова падпарадкуюць, як Джурджэні, вось, і манчуры. І акрамя гэтага яны ідуць і захопліваюць такую дзяржаву, як Юннань на поўдні, ну, Кітая, вось, бліжэй да Тыбета, таму што яна адкалолася яшчэ ў тую самую эпоху паўстання чырвоных павязак, калі ў Кітаі быў, ну, літаральна ад, і калі вось кожны варлорд там, а я варлорд, я там атаман Фудзяні, а я атаман Нанкіна, а мой вось верны аванголам, калі вось Кітай драбіўся, вось, і драбіўся, вось, адзін з гэтых атаманаў вось сабе адбіў вось гэты кавалачак Юннань, ну, гэта зараз такі адзін з самых паўднёвых рэгіёнаў Кітая, цэнтр чаяводства, і тады ён не быў цалкам кітаізаваны, так мовіць. Там жылі не зусім ханьцы, але это местны субстрат, таму што гэта доўгія часы, там, нават у 11 стагоддзі, там жылі не ханьцы, але там менавіта былі свае каралеўствы, вось каралеўства Наньчжао і Далі. Але вось, ну, дынастыя Юань яго далучыла, і калі яна распалася, адзін з гэтых атаманаў казаў, а я ўвогуле не кітаец, ведаеце, я буду вось Юннань, такая дзяржава. Ну і вось, час прыйшоў, дынастыя Мін нармальна набрала сабе такого запасу прочнасці, стабільнасці, і ўжо пачынаюць вось як бы з блескам вачыма азірацца побач. А хто тут ёсць? Яны бачаць, што о, юнаньцы, а вы памятаеце, што калісьці вы былі Кітаем? Ну вось, трэба вяртаць гістарычную справядлівасць. І Юнань далучаецца да Кітая. Вось так вось. І таксама вось гэтыя сыны становяцца важнымі ў палітыцы. А чаму? Таму што вось пад канец свайго жыцця імператар Чжу Юаньчжао Хунну зноў жа яму ў голову ударае параноя, таму што аказваецца, што ўсе вось гэты адміністратыўны апарат, якім кіруюць яго саратнікі з грамадзянскай вайны, вось гэтыя першапачатковыя яго саратнікі памерлі, суадносна іх пасады занялі іх сыны, і іх сыны ўжо не так лаяльны да яго. Так, як бы ён імператар, але ж ён бачыць, што калі гэтыя пасады сапраўды яны спадчыныя, то значыць яны выбіраюцца не па таланту і ўжо нават не па вернасці, яны проста спадчыныя, як феадалізм у Еўропе, і гэта ўвогуле ніяк не добра для імператара. Таму імператар бачыць, што як бы адны з самых галоўных пастоў у дзяржаве займаюць нелаяльнымі яму людзі, а гэта значыць што? Чысткі. Зноў жа, які там ужо чацвёрты па чарзе вялікія чысткі падчас яго кіравання. Зноў жа, ён цалкам вычышае вось гэты адміністратыўны апарат, ён пазбаўляецца ад гэтых быўшых атаманаў, якія там былі, вось быўшых саратнікаў, ажно там з грамадзянскай вайны, якая была колькі? 30-40 гадоў таму ўжо нават. 40 гадоў прайшло, пакаленне змянілася, трэба праводзіць чысткі. Вось, і таму ўзнікае вакуум у уладзе, таму што вось гэтая ваенная адміністрацыя знікла, і туды зайшлі вось гэтыя сыны, якраз такі маюць свае арміі ў сваіх рэгіёнах, сваю эканоміку, свае сродкі, ну як бы сыны, ім жа можна, яны ж прынцы. Так, але ўсё ж такі яны паглядаюць на сябе, бацька ўжо сюды ходзіць, бародка белая, а гэта значыць, што хутка адбудзецца транзіт улады, і кожны хоча сабе ўлады, кожны хоча быць імператарам. Гэта як бы да добрага звычайна не прыводзіць. Але вось, як бы, чысткі з боку Чжу Юаньчжаня, і цікавы факт.
За ўсю яго гісторыю кіравання Кітаем і за ўсю яго як бы перарэгістрацыі, перарабленне адміністратыўнага апарата, за ўсё гэта ён забівае каля 100 000 чыноўнікаў за ўвесь час яго кіравання. Папрашу вас зараз трошкі прырвацца і падумаць якраз над памерам гэтых лікаў. 100 000 чалавек. Да параўнання насельніцтва Парыжа ў той час у Еўропе, аднаго з найбуйнейшых гарадоў еўрапейскіх, гэта 200 000 чалавек. То есть падумайце, імператар падчас свайго кіравання выразаў палову Парыжа за нелаяльнасць. Шмат. Чаму так? Па-першае, у Кітая была традыцыя выразаць чыноўнікаў. Падрабязней пра гэта, пра карупцыю, пра адміністратыўны апарат, як ён працаваў, гэта ўжо будзе ў наступным стрыме. А па-другое, у Кітая разам з традыцыяй выразаць чыноўнікаў было тое, што калі ты выразаеш чыноўнікаў, то табе трэба яшчэ выразаць іх сем'і. Гэта таксама была такая традыцыя, якраз якая паўплывала на такі велічэзны памер гэтых лікаў. Таму гэтай 100 000 чалавек гэта менавіта не сноска, але папрашу заўважыць, гэта ўсе былі людзі, якіх лішылі жыцця. Таму такія былі кошты яго ўпраўлення. З-за гэтага проста аўтарытарнасць узрастае, гэта менавіта становіцца дыктатурай не толькі маралі, але і самога Чжу Юаньчжаня. Але ж ён сталее. Яму ўжо колькі? 70 гадоў. І таму амаль што не дажыў, у 1398 годзе Чжу Юаньчжао памірае. І калі ён да таго, як памерці, яго самы першы сын, самы яго любімы сын, ён дасылае яго у заходні Кітай, каб праглядзець да новага месца да сталіцы. Заўсёды нейкага гэтага Чжу Юаньчжао нейкі был пункцік над тым, каб рухаць сталіцы. Дык ён як бы падумае, што а ведаеш, у нас жа ёсць такі гарадок, як Сіань. У гэтым Сіані магчыма зрабіць сталіцу, таму што калісьці была такая імперыя, як Цын, з Цин Шухуаньды, які пабудаваў тую самую тэракотовую армію, якую, дарэчы, знайшлі калі таго самага Сіаня. Калі ласка, ідзі там, паглядзі на гэты Сіань, ён глядзіць, вяртаецца і ой-вой-вой, ён чамусьці хварэе і праз некаторы час памірае. У той жа самы перыяд, калі ўсе бачаць, што хутка будзе крызіс спадчыннасці. Бам-бам, на лодачкі катаўся, так мовіць, таму і памірае старэйшы сын. Вельмі нечакана, чакана, але ж памірае. І імператар думае перад смерцю, а што ўвогуле? Па закону спадчыннікам зараз мае быць яго другі сын, але ж ён любіў свайго першага сына і сына свайго першага сына. І таму ён выбірае, што так, ведаеце, мой унук, ён будзе наступным імператарам. Нікому з сыноў гэта не падабаецца, таму што ўсіх ёсць іх армія, вопыт, досвед і амбіцыі, але ж гэты унук, ён яшчэ, маленькі. Хто яго ўвогуле ў палітыку пусціць? Таму ўсё ж такі. Гэтая часавая бомба закладзена. Колькі б ён не стараўся прывесці стабільнасць палітычную, аўтакратыю, як бы падпарадкаванасць, усё гэта, каб усё працавала, колькі б ён не стараўся прывесці Кітай да гэтай маленькай вёсачцы, але ж сапраўды пасля яго смерці, вы здагадаліся, пачнецца грамадзянская вайна. І ў выніку гэтай грамадзянскай вайны якраз і перамагае чацвёрты сын Чжу Ди і становіцца імператарам Юньлэ. Але ўжо про Юньлэ гаворка пойдзе пра наступным стрыме. Гэта будзе таксама не меней цікавы чалавек, як і Чжу Юаньчжан. Ён якраз такі цалкам развярне палітыку Кітая, наадварот, ён адрыне ізаляцыянізм, такі гэтае засяроджванне. Ён ўжо не будзе разумець той самы канцэпт стабільнай маленькай вёсачцы, якою мае быць Кітай. Не, ён як бы будзе наадварот думаць шырэй, ён будзе думаць як экспансіяніст, як глобаліст. Наадварот, ён будзе мацаць свет, як бы дзіўны новы свет адкрыецца для яго. І тыя сапраўды вялікія караблі, вялікія джонкі, шматпалубныя, які там у разоў 20 вышэй за партугальскія і іспанскія каравелы, гэта менавіта караблі будуць пабудаваныя пры ім. Але пра гэта ўжо на наступным стрыме. Але зараз мы скончваем тым, што ў 1398 годзе у
чэрвені памірае чалавек, які заснаваў дынастыю Мін, які перамог у грамадзянскай вайне, які выжыў пасярод чумы, чалавек, які з'яўляўся хоць і селянінам, але ж не дурным і не глупым, як гэта магло б казацца. Чалавек, які перажыў чорную смерць, які цалкам рэфармаваў дзяржаву, які маў мару і не проста быў чалавек, які сядзеў, марыў і рабіў штосьці. Не, ён быў утапістам і намагаўся ірацыянальна спрабаваў дасягнуць гэтай утопіі. Сістэмы ліддзя, сацыялачкай, з пераспрэдзяленнем рэсурсаў. Яго была ідэя, ён ствараў гэту ідэю. Яго была мара. Ён, як не, калі наблізіў Кітай да гэтай мары. Ён зрабіў стабільнасцю Кітая. Всё, як бы. Генерацыя пасля яго ўжо не ведала той самай крававай распры, якая была пры паўстанні чырвоных павязак. Пакаленне пасля яго не ведала, што значыць сапраўды масавы голад. Пакаленне пасля яго не ведала, што значыць цалкам недагледжаныя дамбы і каналы. Пакаленне пасля яго якраз мала шмат стабільных вёсачак па імперыі. Пакаленне пасля яго ведала, што значыць сацыялачка і што значыць карміць бедных і абяздоленых. І пакаленне пасля яго сапраўды вырасла ў стабільнасці і працягне гэтую стабільнасць. Віта, такі вось быў цікавы чалавек Чжу Юаньчжао. Часовы рэфарматар, традыцыяналіст, селянін і рацыяналіст, у нейкім сэнсе кансерватар і прагрэсівіст. Так, але ўсё варта разумець, што гэта было частка вялікага цыклу, што гэта было часткай вялікай ідэі, вялікага неба, вялікага мандата неба. Зрабіў яшчэ іншы абарот. І вось нестабільнага фаза дынастычнага цыкла прыйшла. І настала ў Кітаі эра росквіту. Дзякую вам вялікі за прагляд. Спадзяюся, вам спадабалася. Наступны стрым ён якраз такі будзе пра чацвёртага сына, пра імператара Юнлэ, пра то, як ён выйдзе перамогай з грамадзянскай вайны і што ён зробіць з Кітаем. Дзякуючы яму мы якраз такі ведаем пра Кітай Мін, як пра дзяржаву экспансіі, пра дзяржаву такую сусветную. Але гэта ўжо будзе потым. Дзякую вам за прагляд. Да пабачэння.